Добрый дзень, усіх вітаю. Так, што ў нас? Што ў нас? У нас шмат чаго. Сёння планавалася готіка першая. На жаль, я з ёй пракалупаўся усю раніцу з моманту, як прачнуўся. У мяне цэлая гісторыя з гэтай готікай, але карацей ні халеры не запусцілася. Ну, я пераспрабаваў там некалькі спосабаў і я не разлічваў, што будзе складана. Я думаў, што я просто пастаўлю, яна ж ёсць у GOG і ў Steam. Насамрэч не. Калі, ну, просто так нічога не запускаецца з готікай. Таму і нават калі паставіць патч, у мяне нейкі вельмі асабісты выпадак, то бок людзі ставяць там один патч і ўсё з готікай працуе. Ну, вось, у мяне не запрацавала. Вітаю ўсіх, вітаю. У нас сёння будзе RimWorld, будзе RimWorld з чатам. Вось, на жаль, без пераклада беларускага, таму што ён таксама, не працуе. Ён раней працаваў у воркшопе, зараз яго няма чамусьці ў воркшопе, я не магу яго знайсці, у мяне быў, я ставіў яго. Вось, я падпісваўся на яго і усталёўваў, але гэты пераклад чамусьці не запускаецца. Калі дакладна, пераклад працаваў, але калі ты ставіш пераклад і твітчат, то яны канфліктуюць і ламаюцца. То бок нельга увогуле разам па тыпу адначасова гэтым карыстацца. Вось такія прыгоды мае ранішнія. Вось, а я пакуль нават не напісаў пост у Тьютары. Вось, таму я зараз хуценька у Тьютары напішу пост. Бо не халеры тады людзі не падбяруцца. Так. Дык вось, які мод стаіць? Стаіць мод на твітчоўскі чат. Гэта значыць, што вы, калі будзеце пісаць, актыўнічаць у чаце, вашы імёны будуць назначацца персанажам у RimWorld. І больш за тое, вы зможаце карыстацца камандай спецыяльнай сэй, і вы зможаце пісаць у чаце за гэтых персанажаў. Так. Гэта мы будзем рабіць. Зараз я буду... Так, яшчэ пасты дапішу. І потым распавяду гісторыю ўвогуле, што там з готікай і карацей, як у мяне не атрымалася. Там можа быць готіку можна як бы штосьці яшчэ зрабіць і зрабіць лепей, але на жаль, нешта трэба значна больш часу. Хутчэй за ўсё некалькі гадзін прыйдзецца калупацца. Паўтары гадзіны не хапіла на гэта. Так, нават сумяшчальнасці рэжымы, нават патчы, дзве штукі паставіў у розным парадку. Нічога не запрацавала. Так. Мне патрэбна яшчэ нейкі... Так, давайте галоўнае меню. Я толькі для галоўнага меню зраблю, прыбяру зараз. Давайте спецлідараў пакуль схаваю. Не тое схаваў. Вось так схаваем. Аватарку я верну. Няхай будзе аватарка. Дзе моя аватарка? Ні халеры не паспелася. Спрабаваў готіку і нават RimWorld спачатку не хацеў падключацца нармальна твітчат. Вельмі хацелася, не атрымлівалася. Так, вось гэта мы возьмем і... Оп. Вось так. Аж готика праз C пишется. Ну, блин. Ну ладно. Не самый великий мой прокол. Так, я уже отправил тил. Прочитал его. Когда что нема Oxygen с чатом. Ну, у Oxygen шмат чаго не хапае, насамрэч. Мне хацелася б у Oxygen блюпринты мець. Таму што я кожную калу... Што такое, Люцик? Нешта бачыць там у акне і малюе, божух, на што пачалося сёння. І меўка нешта. Малюе. Амаль. Вось, у Oxygen хацелось бы блюпринты мець. Я будую крыху, я паставіў сабе апошняе дапаўненне там з Ancient, карацей, там нешта пра дыназаўраў. Я яго так і не паспрабаваў, дарэчы, я усталяваў яго, але у мяне ёсць яшчэ адна калонія, я трохі калупаю ў вольны час.
Вось, з гэтай калоніі, на жаль, мне ўсё... Я будаваў нейкія канструкцыі складаныя, я не запамінаю, як яны працуюць, мне бы, ну, тыпу, мець блюпрынт, які я магу проста бахнуць. Ну, тыпу, просто вось, тыпу, вось гэта аптымальная штука, якую я зрабіў. Вось, альбо дзесьці знайшоў, там, паўтарыў схему якога-небудзь чалавека. Ну, вось, і проста сабе паставіць яе хутенька. Так, цудоўна, я готику, ну, хаця бы ў блюшка, слова готика выправіў. Вот, я просто выбачаюся перад тымі, хто чакаў сёння готику. На жаль, пераможцу я перасунуў. Дарэчы, наконт пераможцы у вас спіс не паказваецца. Так, спіс вярнуўся, і я яго зараз яшчэ абнаўлю. Я замяніў пераможцу. Пераможца у нас будзе Римворлд. Будем лічыць, што ў пятніцу перамагаў Римворлд, і будзем гуляць у готику. Готика ўсё яшчэ застаецца ў спісе. Можа быць, атрымаецца яе запусціць, але ў яе тэхнічная праблема ёсць. Это, як звычайна, вырашаецца модамі, хоць я не карыстаюся. О, я вельмі не люблю моды. Ну, неправда. Я люблю моды, але мне лянотна... Я не люблю пашыраць гульню модамі. Мне звычайна падабаецца, вось, па тыпу, як распрацоўшчыкі задумалі, вось, такім сэнсе яе гуляць. Вось, і часта я моды не шукаю, але ж ёсць файныя моды, і мне нават паказвалі па тыпу моды на Ironheart, Heart of Iron, Ironheart. Heart of Iron 4 показывали моды, на Fallout ачмуренный мод, на Crusader Kings ачмуренный мод з гэтым самым, карацей, з мапай The Elder Scrolls ачмуренна. Ну ось. А на Oxygen Included мне часто не приходить у голову нават ставить моды. То бок, ну, по сутнасці, у меня вось моды стаяць, у мяне чат. Усё, больш нічога. Так, пачынаем новую калонію, таму што папярэдняя разбілася нахрен. Там выжыванне раптоўна на нас набеглі, там некалькі хваляў. Я не той, каб рэгулярны гулец у Rimworld, але нагуляў дзесьці 150 гадзін цалкам. Вось, ён мне даволі падабаецца, які дзіўны тыфлінг. Так, гэта, дарэчы, хутенька прабягуся. У мяне стаіць 3 дапаўненні, усяго іх 5 зараз. Вось злева знізу можна пабачыць. У мяне ёсць роялті, ідэалогія і біятэхналогія. Апошняя вось якраз такі біятэхналогіі, гэта вось наш тыфлінг. Ёсць яшчэ 2 дадатковых, але я іх не набываў. Я не такі, як я кажу, мне хоць і падабаецца Rimworld, але я ў яго ўжо нагуляўся яшчэ, калі ён быў, ну, на сваіх ранніх этапах распрацоўкі. І гэта асноўны момант, калі я гуляўся ў гульню. Вось, і нават караваны і магчымасць перасоўвацца па мапе і перанесці сваю калонію, для мяне гэта вельмі новая штука адносна, і, на жаль, я як бы, ну, нічым як бы, ну, як бы я мала знаём з гэтымі механікамі, вось, і нават тыя, якія памятаю, яны даволі старыя. Давайте, Crashlanded гэта самая дэфолтная, скажем так, калонія. Добра, няхай будзем. Абяром сабе рандоміча, рэндзі-рэндом, рандоміча рандомны, вось, і нам будзе выпадковыя абсалютна падзеі. Я зраблю складанасць Adventure Story, не супер высокая, але з ім нам можа прыляцець, карацей, вельмі нечакана. Вітаю, я з Глазк, вітаю Рэгана, вітаю ўсіх. Сёння готика, на жаль, не будзе сёння готики, таму што, так, Reload Anytime. Commitment мод. Вось. Вы можете захоўвацца толькі калі... Вось гэта мне падабаецца. Адно захаванне. Калі зафейлілі, то зафейлілі. Гісторыя будзе разыгрывацца так, як яна будзе разыгрывацца. Поехали. Так. Рандомны сіт. Калі вы жадаеце сіт нейкі, я магу яго ўвесці, калі у вас ёсць пажаданні. Ну, я пажаданае беларускае слово просто абярыце, і мы можам сіт з гэтага зрабіць. Астатнія пакіну як ёсць. Нейкія асабістыя налады. Памер мапы. Давайте сярэдняя, вось такая, трошки больш па памерах, не зусім гіганцкая. Фракцыі няхай усе будуць, якія ёсць. Трыпутнік? Добра. Я не ўпэўнены, што беларускі эдітар яно спрымае. Трыпутнік. Паглядзім. Хутчэй за ўсё, можа... Да, што такое у мяне? У мяне сёння не працуе літаральна ўсё. Мне адваливаецца тое, што працавала. Я стрым затрымаўся там і так.
Літаральна там 10 хвилин, по типу, не запрацавала ні готіка. Спачатку я абраў сам Римворld, просто са спіса у нас пераможцаў, ну, спіс лідараў, ну, вось нашай гульні на выбар. Я абраў сабе Римворld, і нават ён, блин, нешта не адразу запрацаваў, і мод не запрацаваў на Twitch. Ну ладно, карацей, гэта. У нас будзе... О, запусцілася вельмі хуценька. Так, мапа. Калонія, дзе мы пачнем? Я пачну, я абяру рандомнае месца. Першае месца, якое будзе вось у такой зялёнай зоне. Вось у такой зялёнай зоне. Я не жадаю сабе нешта супер экстрэмальнае зараз. Я жадаю просто пачыліць з вами. Вось і з чатикам. Вось, таму мы будзем абіраць рандомнае месца, пакуль яно будзе вось у зялёнай зоне. Як то нават цёмная гэтая лакацыя ўжо не лічыцца. Вось гэтая там ужо на поўнач занадта жорстка. Я не гатовы для такога выжывання, і гэта будзе складана. І адразу выпадаем. Трапічны лес. Ён не, гэта не такі нелёгкі зялёны, гэта трапічны лес. Я, ў прынцыпе, на трапічны нават згодны. Сярэдняя тэмпература ад 17 до 31. Слухайте, ладно, давайте. Трапіла і трапіла. Нормально, поехали. Що там? Планета. Так. Нормальная такая мапа, на самом деле. Неблагая. Можно было бы, конечно, больше яшчэ згенераваць, але я не ўпэўнены, што мы пражывем хоць дастаткова доўга, каб гэта было важна. Сістэма ідэалогіі не актыўна. Так. Для першых гулін добра, без нашай ідэалогіі. Ну, я жадаю, каб у нас была. Але хацелася б, каб яна, ну, по типу, вось, classic-like. Я жадаю, каб у нас была ідэалогія, але я там жадаю, каб яна... О, вось гэта. Стварыць асабістую. Вось, пачаць з простай ідэалогіі і развіць яе на працягу, ну, з часам. Так. Простая, базовая, потому мы не вельмі дакладна штосьці робім. Наша базовая, давайте... Блин, а можно рандомная? Вось давайте рандомную ідэалогію бахнем. Вось рандомную. Нам трапіла хрысціянская. У нас guilty. Ага, мы несем нейкія... Гэта самае, блин, guilty. Словы сёння будуць... У мяне не працуе, падаецца, не толькі камп'ютар сёння і гульні, а яшчэ і мозг. Так, guilty. Вина. Ну, по типу винные. Так, зараз. Виноватые. Ну, вось. Добра. Guilty. То бок наша, мы увогуле будзем калоніяй, якая памятае аб тым, што мы ў чымсьці павінны, і таму боль гэта по типу дабрыня для нас. Вось такія. Мы не абсолютно не нейкая экстрэмальная ідэалогія, таму нормально, в прынцыпе, чому бы не. Што-небудзь важнае яшчэ? Кеміан Вэй. Давайте сімбаль нейкі. Нарандомім таксама. Тык-тык-тык-тык-тык. Ну, в прынцыпе, няблага. Так, Бог. Таксама. Універсальны Бог. Так, і у нас яны ўжо абраныя, і я не магу іх... В прынцыпе, дрэнна ставімся да рабства. Невінных мы не караем. Так. Вопратка для жанчын гэта по типу... А яно ўвогуле змяняецца, типу? Альбо я... Магу змяняць. Вось. Карацей, вопратка для жанчын, верхняе і ніжняе адзенне. Вось. Мужчынская штаны, ну, то бок прыемлемая вопратка, астатняе як бы пад пытаннем, так? Органы мы не выкарыстоўваем, канібалізм гэта жудасна, слепата гэта жудасна, дзяліцца гэта добра, трупы гэта дрэнна, даследаванне ўсё ў парадку. А што там можна, якія? Ага, окей, ну, звычайнае даследаванне. Так. Вельмі жорстка, што у ложак можна класціся толькі са сваімі гэтымі самымі жонкамі, карацей. Ну, з пауз. Я, блин, словы. Пауз. Муж-жонка. Ну, па сутнасці, яно і ёсць. Так. Добра. Грыбы мы не любім. Ухваляем розныя думкі. Пасту мы не любім. Нутрынчную. Так, ну добра. У прынцыпе,
Гэта самае, бракі, карацей, звязваюцца паміж мужчынамі і жанчынамі, і можна мець толькі па аднаму, ну, карацей, ну, тут не удакладняецца наконт мужчын-жанчын, а тут удакладняецца, што можа быць толькі адзін муж-жонка. Вось. Мужикам нельга насіць кільты? Можна. Ну, па тыпу, штаны, гэта ў сэнсе ніжняя вопратка, як павінна быць. Лідер ёсць Prime Devious, ну, карацей, тут, у прынцыпе, ўсё вельмі стандартнае, скажем так, вельмі такое... О, мы вельмі пашануем гэта самае, паўночных лісаў. Вось. На галаву мы носім абмоткі такія вось, і у нас ёсць прыняты ў нас розныя гэтыя фрызуры. Добра. У прынцыпе, імёны я даваць спецыяльна не буду, таму што яны будуць, па-мойму, выдавацца аўтаматычна. І ў любым выпадку як бы не абавязкова. То бок, ну, зараз я пакіну імёны, я не памятаю, як гэта працуе, мы ўжо гулялі з гэтым модам, і я таксама не буду змяняць сабе персонажаў, вось як выпалі зараз, так і, карацей, будзем разбірацца з гэтым. Вось. Пачынаем? Вельмі рандомнае у нас праходжанне будзе. Імёны персонажам зараз стандартныя стаяць. Яны, па ідэі, павінны будуць давацца з чата потым. Зараз яны гэтага не робяць, але гэты самы. Гэты бот, ён, карацей, бярэ і... Карацей, стаіць мод на тое, каб размаўляць з чатам, так? І, ну, давайте, пакуль яны нічога не робяць, давайте прыпынім. Просто. Я патлумачу, як гэта працуе. Праз пэўны час, калі вы будзеце актыўнічаць у чаце, вашы імёны, то бок вы будзеце трапляць у... Ну, вы будзеце замяняць імёны жывёл, імёны рэйдераў, імёны персонажаў у калоніі. І ў выніку, калі вы будзеце пісаць паведамленне ў чаце, і, па-мойму, каманду нават... Дайце-ка я пагляджу. Так. А можна... каманда не выкарыстоўваецца, не важна, што вы будзеце пісаць, просто пад вашым імёнем будзе заўсёды пісацца. Цудоўна. Так што чат у нас будзе актыўна выкарыстоўвацца. Я не памятаю дакладна, як гэта працуе. Вось, таму... Так, гэта ўсё аўтаматычнае. Узгадаць бы кнопкі яшчэ, ведаеце, самае важнае. Што за кнопкі? А і можна аўтаматычна ўсё дазволіць? Тыпу ж, вось так. Ну вось. Дазволіць усё гэта. Гэта вы можете карыстацца ўсім. Карыстайцеся. Карыстайцеся. Зброя. Бронештанцы нейкія, вось. Так, спадзяюся, гук вам ідзе. Мне трошкі заглосна. І вам таксама падаецца. Так, давайте крыху працішым. Вось так зробім. Ну, трохі занадта, мне падаецца. Ну ладно, не важно. Пакінем. Добра. Я быццам бы чую яшчэ музычку. Мне быццам бы музычка яшчэ адкусьці ідзе. Не разумею. Ну, па тыпу такія хвалі, такі о-о-о. Альбо гэта частка гэтага трека. Падаецца, частка гэтага трека. Быццам бы два трека адначасова грае. Ведаеце што? Я нават навушнікі не тым бокам сёння апрануў. Усё не так. Добра, здымаю з паўзы. У нас трэба пасяліцца, у нас, у прынцыпе, тут аснова для доміка ўжо ёсць. Давайте гэтым скарыстаемся. Пакуль дабудуем яго проста з таго, што ёсць. Нам жа трэба адразу дзесьці пасяліцца. Дабудуем проста з дрэва. А потым будзем вырашаць. Таму што ўжо, як бы, в прынцыпе, дом амаль гатовы. Вось і ўсё. Тыпу, бярыце ды і разбірайцеся з гэтым. Яны пайшлі адразу будаваць, у нас трохі дрэва адразу развалілася. Панядзелак, так, на шчасце, мне сёння працаваць не патрэбна. У мяне пачаўся тыдзень выходных, і таму я змагу займацца усімі астатнімі праектамі. Буду на гэтым канцэнтравацца сёння. І, можа быць, нарэшце прайду Baldur's Gate. Нават запланаваў, тыпу,
кожны дзень пакрыху яго праходзіць, так што буду жонкай яго нарэшце дабіваць. Там нас засталося мне падаецца, мы ў сярэдзіне альбо ў канцы 3-го акта. Хутка пойдзем с остальной вартай змагацца і это самае да дома вампіраў, карацей. Ось, для тых, хто ведае, тыя ведаюць. Так. Цікава, нікі вам выдаюцца? Я памятаю, што яно трохі дзіўна працавала, то бок яно па тыпу абірала, але як бы быццам бы па-свойму неяк, па-свойму падыходу, то бок яно не адразу, калі чалавек актыўнічае ў чаце, то яно пакрыху яму назначала імёны, але бывало такое, што жывёлкам... там, дарэчы, цікавы такі момант быў, рандомным жывёлкам яшчэ выдавала, па-мойму, імёны. Ну, я пакуль не бачу нічога. Каб у кагосьці хоць імя было. Не ўпэўнены, што зараз працуе нават нармальна. Нікому не спрабаваць скрасці Старэна. Дык вось, за Старэна трошкі баюся за Старэном ісці ў гэты дом вампіраў. Таму што я баюся, што... Я не ведаю, якія вынікі могуць быць гэтага, але мне падаецца, яны будуць катастрафічныя. У нас адносіны за Старэном неблагія, але і недобрыя. То бок, ну, ён па тыпу... Па сітуацыі можа прыняць свае рашэнні, а ён даволі такі... Дайце-ка, момант. Я паведамленне выключу. Шкаджаю трохі. Вось, я баюся, што ён можа прыняць вельмі дрэнныя рашэнні. І я баюся, што можа... Не ўпэўнен, ці такое магчыма, ці ён можа пакінуць паці за гэта. А ён у нас асноўны... Ён па тыпу адзін з асноўных персонажаў, якім мы бясконца ходзім. Ну вось. Будзе вельмі нечакана яго згубіць. Вітаю, містер Сінкер. Штосьці, ўсё дрэнна. Я сёння готіку не запусціў. Моды не працуюць, і я агаворваюся бясконца. Не магу нават размаўляць нармальна. Мы зараз хуценька будуем сабе месца для хованку нашу, дзе мы будзем адпачываць. Па сутнасці, дом тут амаль гатовы, ён нават каменны, цудоўны, ён даволі вялікі. Ну, дастаткова. Мы яшчэ яго дапрацуем, але для пачатку гэта проста ідэальна. Вось, нам не патрэбна шмат часу яго будзе адбудоўваць. І давайте адразу зробім сабе нейкую месца паспаць, правильно? А то што мы будзем? Так, розныя. Дзе ложкі? О, на ложкі патрэбна даволі шмат дрэва. Давайте... А можна, нейкія папрасцей? Там бэдролы яны занадта тканіны ўжо патрабуюць. Давайте... У нас 3 персонажа, адразу просто пабудуем 3 ложка. То вы ходзіце, адносіце не такія сабе, вы яго крыдзеры. Не. Там атрымліваецца, просто мы прымаем рашэнні, якія нам падабаюцца. Вось. Ну, просто па тыпу, робім, што падабаецца. Вось. А стары ён такі па тыпу. О, вы сіротцы дапамаглі, ён такі, не падабаецца. Ён такі, мы такія, о, гэта мудак, мы яго заб'ем. І стары такі, падабаецца. І ў выніку яго настрой, тыпу, трошки вышэй, трошки ніжэй становіцца, трошки вышэй, трошки ніжэй. Ён, я, па сутнасці, за гульню як бы не вызначыўся на меркаванне наконт нас. А што, мы будзем спецыяльна гуляць так, каб гэта падабалася на Старэну? А Старэну вельмі дзіўныя рэчы падабаюцца так-то. Вось, так што нічым не дапаможа. Так, я тут бачу яшчэ нейкія кантэйнеры, цыліндры для хованкі. Так, давайте, а яшчэ што? Што я магу? Загады як даюцца. Вось яны загады. Давайте, вось, збор рознай ежы. Это тут няма чаго. Бо ежа у нас таксама. Пакуль хованку просто на ноч, каб было зручна, так? Цудоўна. Камяні гэтыя, ладно. Ну вось, і нават гэтыя самыя пабудуем сабе ложкі. Вельмі неблага для пачатка. Кусаць несмачную эльфійку не прымушалі. Такія па тыпу... Ён не жадаў, мы, па-мойму, не прымусілі. Мы просто такія, тыпу, не жадаеш, ты волен рабіць, што жадаеш. Ось. Па-мойму, не прымушалі. Тыпу, а Старэн гэтага не жадае, па тыпу, навошта? Ну, там яна нешта прапанавала карысна, я не памятаю, што дакладна. Але мы такія, ну цікава, але Старэн вельмі супраць, мы яго амаль пераканалі на гэта, потом такія, не, слухай, Старэн, канчатковае рашэнне за табою. І ён такі, ну, добра, нахрен, я не буду гэта рабіць. Ось. Такая штука.
Мы ў выніку атрымалі некаторыя рэзультаты, якія не чакалі, не жадалі, ну там у праходжанні, але у прынцыпе ўсё так, як мы як бы жадалі. Мы зараз закрылі поўнасцю сюжэтку не Лаізель, Shadow Heart, карацей. У яе развязанні яе гісторыі у нас атрымалася поўная. Вось. Ну, карацей, там далей спойлеры будуць. Так што, не, у яе поўнасцю яе гісторыя скончылася. І пазітыўна, можна сказаць. Виконій капзда. Так. І, ну, як бы і часткова, можна сказаць, капзда там двум персонажам, пэўным, я зараз так абыду спойлеры, пэўным двум персонажам як бы капзда, але у сумна пазітыўным ключе. Вось. А Shadow Heart спакойненька сабе жыве далей. Яна мне ў першых гульнях не падабалася. Яна ёсць у першых гульнях. Чмурэць. Такі пракід карацей персонажаў. Я не памятаю яе. Ну, я ж не прайшоў першы два Baldur's Gate. А што значыць Rimworld з чатам? А то я тут адыходзіў. Справа ў чым? Па ідэе, калі правільна працуе мод, то, па ідэе, вам павінна назначаць персонажаў. Калі вы актыўнічаеце ў чаце, вам павінна іх назначыць. Дарэчы, а я не бачу мода. Вось он, Twitch. Давайте-ка... Так. Repick random. РВДак, табе выпаў персонаж. Во, я бачу. Іх просто першых персонажаў трэба релінкаць, таму што яны новенькія. Містер Сінкер, табе выпаў яшчэ персонаж. І Арыгані выпаў яшчэ персонаж. Вось, у нас абраныя зараз персонажы. Вось так. Зараз, калі містер Сінкер, Арыгана, альбо РВДак піша, бачыш, нават смайлік які ты адправіў, вы карацей будзеце казаць гэта у гульне. Вось такая вось штука. Адзінае, што я тупануў, трэба было пераназначыць. Твоя шалёная вавёрка, на жаль, мы без вавёрак, тады шалёная вавёрка прыбілася да нас, і зараз няма. Там у нас, падаецца, конь бегаў дзесьці паблізу, але ён не наш. Гэта наш. Так. Яго клічуць Пабло. Чант. Кто жадае быць Пабло? Тыц? Яск Бласк, ты Пабло будзеш, замест Пабло, ты конь. Падабаецца мне гэты мод. Добра. Вось, цудоўна. У нас ложкі амаль гатовыя. Гэта хаця бы на ноч нам будзе дзе адпачыць. Вось. І сцяну дабудавалі. Цудоўна, ну, ўжо нават размясціліся. Толькі адзінай даха ў нас няма. Па тыпу, ну, сцены ёсць, даха няма. Вось. Надпісы павінны вісець 10 секунд, по-мойму, наколькі памятаю, так наладжана. Вось. Але ў астатнім у нас усё ў прынцыпе парадку. Ложкі ёсць, усё. Склада няма ніякага. Давайте пабудуем штосьці. Склад пакуль. Давайте адразу яго зробім такім закрытым. Таму што мы будзем яго потым... Во, тут ёсць каменная па тыпу аснова. Зямля просто тут даволі добрая. Мы у даволі цёплым рэгіёне, у нас можна шмат чаго вырошчваць. Але вось гэта каменная ўсё у любым выпадку выкарыстоўвацца не будзе. Давайте сабе зладзім базавае месца для самага, для склада. Потым вырашым, што з імі рабіць. Ось. Што цікава, для РВДак, божухна, для Rimworld. Для Rimworld ёсць пераклад на беларускую мову. Апошняе абнаўленне ў ім было 2 гады назад, і раней яно было ў варкшопе. Але мне падаецца, пасля 2 апошніх абнаўленняў гульні гэтая, ну, па тыпу, раней у варкшопе вісеў пераклад, і я мог яго лёгка ўсталяваць. Я спрабаваў яго ўсталяваць, зноў, ну, паспрабаваць, але, на жаль, ён там адсутнічае, я проста яго не знайшоў. Можа, я тупы сёння, ну, па тыпу, сёння ў мяне шмат чаго не працуе нармальна. Вось, але, на жаль, у воркшопе я яго не знайшоў, хаця ў папярэдні раз знайшоў даволі проста. І усталёўка была максімальна простенькая. Зараз я паспрабаваў яго ўсталяваць нават з гітхаба. І нават гэта не запрацавала, то бок гульня не падчапіла пераклад. Не ведаю чаму, не магу сказаць вам, не разабраўся. Вось, часу ўжо не было, гэта ўжо я спазняўся на стрым. Вось.
Ось така ось штука. І атрымліваецца, як бы ёсць беларускі пераклад. У папярэдні раз, калі я спрабаваў іх усталяваць адначасова і беларускі пераклад, і гэты самы, і твіт-чат, яно не давала працаваць. Па тыпу завісала, ну, ламаліся абодва, карацей. Працавала толькі беларуская мова, а чат ламаўся. Вось, а мне вельмі хацелася з чатам пагуляць, і мне вельмі падабаецца гэты мод. Вось, вельмі крутая штука. Так. Добра, Арыгана, пакуль РВДАК адпачывае, і містер Сынкі, ты чым займаешься? Это ты дрэва робіць, зразумеў. Пакуль спаў РВДАК, Арыгана ўвогуле дах клала у пакоі. Цудоўна. І давайте яшчэ дададзім дзверы. Кадалска дзверы? Ёсць. Гэта будзе нашым складам. Дарэчы, можна яго адзначыць ужо як склад. Зона. Гэта наш склад. А далей будем разбирацца. Ёсць. І месца для смецця просто. Якое-небудзь. Мітніца наша будзе вось тут. Няхай. Трохі ў баку, таму што туды рознае будзе. Вітаю, Іно. Я ведаю, што галасаванне было, што сёння абяцалася Готіка, але тэхнічныя шакаладкі, карацей, у Готікі. Я вярнуў яе назад у спіс галасавання, але, падаецца, ёсць верагоднасць, што яна ўвогуле не запусціцца. Яна не запускаецца ў мяне. Я паспрабаваў... я вам не распавёў і ўвогуле свае прыгоды, з Готікай. Што з Готікай? Я усталяваў сабе... Ну, я паспрабаваў знайсці... Дзе можна набыць Готіку? Я паглядзеў. Яна каштуе у Польшчы 90 злотых. Гэта у далярах будзе прыкладна 25, 20-25 даляраў. Першая Готіка каштуе. Вось. Вось так вось, разумееце? Вось, скідона зараз няма ніякага. Я набыў яе, ну, я пашоў па такі, гэта жорстка. Пайду-ка ў інтэрнэце дзе-небудзь знайду. Знайшоў 2-3 месца, але ім я нешта зусім не давяраю. Я вырашыў, ладно, хер з ім, заплачу грошыкі. Заплаціў. Запускаю гэта самае, спрабую усталяваць Готіку ў Гоге. Гог такі... Я табе грошыкі забяру, але, вось, бачыш, спампоўка сёння працаваць не будзе, а я сёння гэта з раніцы рабіў. Ну, вось, я думаў, што Готіка ўвогуле ніякай праблемы не выклікае, таму што прадаецца афіцыйна паўсюль. Я думаю, гэта не праблема. Насамрэч праблема. Вось. Дык вось. І Готіку, карацей, вось яна, скапаваў, заплаціў у Гоге. Заплаціў я гэтай 91 колькі злотых, вось, у Гоге. І Гог такі, а я, ведаеш, я спампоўваць не жадаю. Просто не буду нічога пампаваць, я пакіну так, як ёсць, не магу звязацца з Гогам. Я такі, у мяне да страма там менш за гадзіну, ну, там трошки больш за гадзіну было яшчэ. Вось. Я не буду табе спампоўваць. Я такі, чмурэць. 90 злотых нікуды. Я адпраўляю у Гоге на рэфанд яе, таму што няма ў мяне часу разбірацца з гэтым, і куплю ў Стіме. Купляю ў Стіме. Запускаю. Ну, спампоўваю, запускаю. Стім такі, ну, ведаеш, карацей, гэтая гульня, яна старая, карацей, таму я буду падаць нахрен, я буду гульня просто адваливацца. Новень, вось ты купіў яе, вось я не буду яе запускаць, access denied, там по тыпу парушэнне доступа да памяці. Я такі, окей, лезу ў інтэрнэт, што як? І людзі такія, ну, раней, карацей, былі праблемы з-за таго, што гэта старая гульня, але у Стыме паставілі патч на гульню, які павінен гэта выпраўляць. І таму, калі у вас, ну, па тыпу, нічога рабіць не патрэбна, павінна ўсё працаваць. Я такі, не працуе, ні халеры. Вось. Але калі у вас усё роўна праблем, пастаўце стары all-in-one патч, які ўсё фіксіць. Я лезу, спампоўваю гэты патч, стаўлю гэты патч. Усталяваў, і з гэтым патчам яно бярэ і такая... Ну, карацей, патч не працуе, карацей, калі коротка. Не, ён як бы працуе, але ён даў мне дадатковую як бы здольнасць. Ён даў мне магчымасць зайсці ў галоўнае меню. Гульня не запускаецца. Ну, то бок клікаеш, тыркаеш на новую гульню, і гульня адваливаецца адразу. Ну, яна просто крашыцца. Ты з той же самай праблемай. Знаходжу яшчэ 2 фікса, якія можна зрабіць. Там у іні файлах паколупацца, альбо патч паставіць. Паспрабаваў іх, не працуе. Паспрабаваў, сказалі, што, можа быць, яны могуць паканфліктаваць. Ну, паспрабаваў паўсталяваць у розным парадку.
Вось, не працуе. Паспрабаваў, сказалі, ну пастаўце яшчэ гэта самае, ну не на поўны экран, ён тады дакладна ў мяне крашыцца без варыянтаў. Паспрабуйце рэжым сумяшчальнасці, не працуе. І карацей, вось усё ў розных камбінацыях я натыркаў, і такі, ну ўжо час скончваецца. А ўжо стрым по тыпу вось-вось. І калі я, мы это паспею наладзіць, такі, ну ладно, халера з ім пасля стрыма разрефанджу яшчэ ў стыме яе. Вось. І ноут прынесці мне не дапаможа. Ну, по тыпу, ой, ну, я удзячны за дапамогу, але справа ў тым, што мне ж оверлей ўсё весь OBS мне патрэбна ўсё усталёўваць. Як бы, і гэта не варыянт. Архіў з гульнёй са стыма даслаць. Дык, ты ставіў нейкія штукі на яго? Таму што калі ты нічога не ставіў на стымаўскую версію наверх, у мяне не запусціцца. Вось. Кажуць, што, ну, по тыпу, у розных людзей розныя праблемы бываюць, і там унікальныя, ну, мне просто даволі рэдкая праблема трапіла. Карацей, калі ты нічога не ставіў, ну, тады яна мне архіў гэта не дапаможа, у мяне ёсць стымаўская версія, у мяне набытая гульня ў стыме. Вось. Гэта не дапамагае, нават з дадатковымі патчамі не дапамагае, так што гэта не варыянт. Так, добра. У нас склад гэты яшчэ. У нас... А што вы ўсе спіце? Рэвэдак працуе, а вы ўсе спіце. Містер Сінкер, Арыгана, вы чаго? Колькі часу зараз? Дзе тут гадзіннік быў? Ну, просто можна сказаць, што сонейка як бы ёсць. А, вось, 6 раніца. Ну ладно, можете спаць яшчэ, рано. Паспрабаваць можна. Ну, як бы гучыць дзіўна, ну давай. А, ты уже так зрабіў. Дык не, ты толькі на палову яго зрабіла. Бачыш, табе сонейка слепіць, пакуль ты спіш. Ну, добра, ты яшчэ каля сцяны тут ложкі ляжаць, стаяць. І табе трохі цені прыкрывае ад сцяны. Але дах-то не прымацаваны. Так, ну нічога, рэвэданк працуе. Рэвэданк ўсё за вас усіх зробіць, пакуль вы тут спіце. Так, добра. Што мы можам? Пакуль у нас хапае ежы, на пэўны час хопіць, але ў рацыёны не бясконцыя, трэба ўжо займацца ежай. Адразу проста, першае. Давайте зонамі, па-моему, гэта робіць. Так, зона для вырошчвання. Мы ў цёплым рэгіёне, таму у нас вельмі проста будзе... У нас перманентнае лета. Мы будзем вырошчваць усё цэлымі круглы год. Таму нам вельмі проста ў гэтым сэнсе. Тут ёсць яшчэ тыпу... А як паглядзець? Вось оно. Soil Fertility 100%. А ёсць яшчэ больш фертыльная тэрыторыя. А, вось гэтыя водныя, па тыпу забалочаныя трошкі тэрыторыі, так? То бок вось тут будзе эфектыўна зладзіць. Гэта 100. А ёсць нейкая па тыпу вялікі кавалак гэтай фертыльнай зямлі. Во, вось тут здаравенны кавалак, вось тут добра было бы вырошчваць. Альбо вось тут аазіс такі. А давайте вось сюды, трошкі на поўдзень поле зробім. Я бы не хацеў яго далёка вельмі рабіць ад базы, але па тыпу 140 гэтай самай фертыльнасці ўсё расці будзе проста цудоўна. Так, гэта поле, ну, вядома, што мы будзем садзіць. Мы адразу тут па замаўчанню бульбачка. Давайте бульбачку і будзем расціць. В прынцыпе, я не супраць. Вельмі хуценька гэта пытанне было вырашана. Ворагі будуць? Так, ворагі будуць. Дакладна, так. І ворагі з'явяцца, яшчэ прыбягуць. Вось, у нас, карцей, для тых, хто не гуляў ніколі ў Rimworld, трошкі для паглыблення, скажем так. Мы каланісты, канкрэтна мы каланісты, Індыя, не, мы тыя самыя, індыкі, і Індыя, я сляпы, я ў чатку паглядзеў і не прачытаў, а на экране насамрэч нармальна чытаецца. Вось, карацей, гэта генератор гісторыі. Па сутнасці, Rimworld гэта не толькі
выжывач, то бок калі ўзяць той же Oxygen Not Included, гэта выжывач, такі каланіяльны выжывач, усё кантралявана, тое што вы нешта пойдзе не так, гэта кантралявана, то бок вы вы ведаеце, што адбудзецца. Rimworld жа генератор гісторыі, гэта вельмі важна, таму што яна зроблена якраз таки для таго, каб вы атрымлівалі сабе цікавую гісторыю. І мы зараз пакрыху гэта будзем паглыбляцца, таму што усе маюць свае гэта самае унікальнае, скажем так, унікальную гісторыю вы атрымаеце. Вось у гэтым як бы зацікаўленасць. Гэта як Dwarf Fortress таксама такое ёсць. У вас ёсць нейкая пэўная гісторыя. Мы зараз за каланістаў, разбіўся наш карабель. Гэта такі старт мы абралі, ну я абраў. Вось, мы прыбылі, разбіліся на гэтай планеце і спрабуем зараз трошкі з нашага карабля вось нападала, што было, так? У капсулах прызямлілася, мы высадзіліся на незнаёмай планеце. Але на гэтай планеце ўжо ёсць, гэта на краю нашай далёкі сусвет, па тыпу як дзікі захад, можна сказаць. І тут ёсць як і дзікія абсалютна людзі у пячорах сядзяць, так і прасунутыя нейкія кангламераты. А мы проста вось на фоне ўсяго гэтага выжываем на незнаёмай нам планеце з незнаёмымі нам суседзямі, так? Ці цяпер, што ты гуляў? Я не ўпэўнены, не ўпэўнены. Ты удзельнічаеш, як мінімум. Ты зараз дрэва рубіш, нам патрэбна вызваліць гэтую лакацыю, і мы тады атрымаем сабе неблагую пляцоўку для вырошчвання. Вось. Дык вось, мы спрабуем выжываць тут на гэтай планеце. У нас ёсць як бы усё знаёмае тым, хто гуляў у Oxygen Not Included. Тут ёсць дрэва тэхналогій, тут ёсць свае развіццё, ёсць гандаль з прыбываючымі гэтым самымі людзьмі мясцовымі нейкімі. Будуць рэйды на нас, і гэта ўсё прыйдзецца абараняцца, адбівацца, адстрэльвацца. Ну, гэта я так далёка заходжу, так? Але галоўнае, у пачатку адну з штук, якіх вы абіраеце ў наладах, вы абіраеце сабе апавядальніка, той, хто будзе расказваць вам гэтую гісторыю. І на выбары ёсць 3 ўсяго апавядальніка, кожны са сваімі, ну, па тыпу, ва ўсіх у іх ёсць па тыпу 10 узроўней складанасці, па-мойму, так? Але яны падкідваюць вам гэтыя апавядальнікі, гэта, ну, рэжысёр вашай гісторыі. І ёсць рэжысёр па тыпу больш павольны, які пакрыху робіць рэчы ўсё складаней, але заўсёды дае перадышкі добрыя і сочыць за тым, каб вы, як бы ваша гісторыя была пазітыўная, тыпу у вас усё атрымаецца. Ёсць другі расказчык, які у вашай калоніі будуць узлёты ды падзенні, то бок, ну, па тыпу яна будзе кантраляваць, каб калі у вас усё добра, абавязкова адбудзецца нешта дрэннае, калі у вас усё дрэнна, адбудзецца нешта добрае. Вось, ну, накідваць будзе такіх падзей. У нас Рэнді рандомыч, карацей, яго так і клічуць, Рэнді рэндам. Вось, Рэнді самый адбіты, ён выдае выпадковыя падзеі. Абсалютна выпадковыя. І калі у вас, можа так не пашчасці, што у вас 10 дрэнных падзей у радок будзе. Вось, і нам як пашчасціць, то бок, ну, проста як пашчасціць. Нас можа вельмі накрыць вельмі хутка. Вось, гэта вельмі складана кантраляваць. У нас усяго пад кантролем зараз пакуль 3 персанажы, але ўвесь зверху ўсё можна ў выніку. Давайте мы азначым усё гэтыя базавыя рэчы. Вось, мы ўсё гэта можам у выніку запоўніць сабе верх, але хутчэй за ўсё нам нашы апавядальнікі, нашы Рэнді-рэндам нам не дасць рабіць, каб у нас вельмі добра ўсё было ў калоніі. Таму што там, карацей, ёсць механіка, вось канкрэтна механізм гэтага апавядальніка, і ён даволі удала, ён рэальна сочыць, каб вам было цікава. У вас ніколі не будзе ўсё зашыбіць. Ну, гульня зробіць усё магчымае, каб вам было не зашыбіць. Так, давайте гэтую раслінку прыбярем. Тут шмат месца займае. У нас амаль ёсць поўнасцю пабудаваны домік. Пакрыху мы абасноўваемся тут. З ежай у нас ёсць тэрыторыя, дзе мы будзем потым вырошчваць бульбачку, пакуль гэта толькі падрыхтоўваецца гэтая тэрыторыя. А падрыхтоўваць тут шмат. Якой у вас расклад? Пам-пам-пам. Дакладна не вызначана праца. Давайте вызначым працу ўсім. Калі вы павінны будзеце працаваць. Вы бачыце, але у вас будзе расклад. Вось, большая частку рэкрэацыя увечары. І 2 гадзіны вы займаецесь тым, чым жадаеце.
Я, может быть, нават любым, чым жадаеце, вось так зраблю. У вас з раніцы будзе час, калі вы займаецесь тым, чым жадаеце 4 гадзіны. Потым абавязковая праца і потым рэкрэацыя 2 гадзінкі. Ой, но 91 злоты. Так, я заплаціў 91 злоты 2 разы сёння. 2 разы я заплаціў яго. Спаць жадаеш? Спаць жадаеш, я табе скажу, што да сна недалёка. Ну, тыпу. Дах. Усё яшчэ ускрайка даха па тыпу засталася. Трошкі дабудаваць яго засталася. У любым выпадку, унутры 30 градусаў, на вуліцы 29, даволі горача. Чыпсікаў рана яшчэ пакуль. Рана да чыпсікаў. Мы тут хаця бы ежу сабе наладзіць неяк. Так, рацыёнаў мы назбіралі. Рацыёнаў у нас 40, трошкі мяса нават ёсць. Што гэта у нас? Для піваса у нас ёсць гэты хопс, як ён? Хопс. Як ты перакладаешся? Хмель. Вось. Піва мы накладна можам зрабіць сабе ўжо, калі у нас тэхналогія такая ёсць. Дарэчы, наконт тэхналогіі. Структуры. Не фурнітура. Не, тут продакшн, по-моему, знаходзіцца. Так, вось. Простое даследаванне. Так, цудоўна. Не ў лабараторыі. Новая нейкая штука, тыпу лабараторыя павінна быць. А як робіцца лабараторыя? Так, давайте-ка, пачакайце-ка. Драўляны стол. А што мне патрэбна для таго, каб яно лічылася лабараторыяй? Зона. Можа быць зона? Неяк. Я не бачу. Цікава. Склад яшчэ нават не блізка не пабудаваны. РВД, я не п'ю, калі што. Ну, у рэальным жыцці магчыма і так. Але ты у нас жанчына, твой узрост 42 гады. Гэта твой біялагічны ўзрост. Твой рэальны ўзрост 497 гадоў. Гэта значыць, што частку гадоў ты правёў у крыясне, то бок не старэла ніяк. Вось. Ты у нас жанчына і ваяр, карацей. Касмічны Space Marine, карацей. Ты у нас з Вархаммера прыбег. Вось. Што ў цябе ўвогуле твая гісторыя? У цябе ёсць сын Сэм Сэмі Герадор, лідар фракцыі нават. Твой. Нашыя сябры гэта містер Сінкер і Арыгана. Што ў нас яшчэ? Бейзлайнер гэта... Не, это не ідэалогія гэта. Child Spy. Ты ідэальны шпіён, ты займаўся пранікненнем на розныя... Цябе трэніравалі на шпіёна ў дзяцінстве. Ты дзейнічаў як шпіён, шпіёнка. Вось. Так, касмічны салдат. Вось гэты РВД быў ваяром у імперскай гвардыі. Так. Яго працай было ўварыванне ў варожыя караблі, расстрэл каманды і захоп караблей не пашкоджанымі. І яна вельмі добрая гэта была. Такая ваярка такая. У цябе даволі добрая развітая. Крыпова дыхаеш, калі што. Занадта разумная. Так, якія-небудзь мінусы? Не? Ну, сава адзінае, што. Падабаецца... падабаецца, калі спіць з 23 до 6. Давайте расклад зменім тады. Anything з 23 до 6. І не падабаецца, калі днём вось так заменім. І тады, пакуль усе спяць, будзеш працаваць. Цудоўна. Шпіён, так. І тут шпіёны. Так, цудоўна, гэта мы трошки даведаліся пра РВД-ка. Усё я паглядзеў, не? Яшчэ раз пераправеру гадзіны з 11 до 18. Правильно я расклад зрабіў? З 11 до 18. Так, усё цудоўна спаць. Колькі гэта гадзін сна? Блин, не халера гадзін сна. Трошки менш можна. З 12 до 18. Ну, ось, нормально. З 10 до 18 ты будешь спать.
Так, цяжка дыхае. Цудоўна. Дзе ў нас? Далей чытаем. Хто у нас містер Сінкер? Містер Сінкер. Что-нибудь важное тут ёсць. Зброя, гэта не важна. Арагана маці? Што? Окей, ладно. І знаёмы з Арведакам. Арагана, ты маці містера Сінкера. Віншую. Так. Я не дабраліся яшчэ да цябе, там яшчэ можа што цікавае будзе. Колькі табе, які ў цябе ўзрост увогуле? Гэта тут не напісана. Узрост 32, біялагічны, а гэты самы, як ён, рэальны, па тыпу, як ён называецца, храналагічны ўзрост, 91 год, не тое, каб шмат. Так, ну вось, 32 гады, вось, біялагічна напісана, храналагічны ўзрост, 91, тут літаральна напісана патлумачэнне, як я спрабаваў прыдумаць сваё слова, а тут храналагічна літаральна напісана. Пісьменнік. Сторірайтер. Ага. Містер Сінкер шмат часу зацьменне. Віншую, зацьменне будзе на наступным у бліжэйшы час, гэта наша першая падзея. Вось, займаўся, вельмі падабалася чытаць кнігі, мог правесці увесь час у бібліятэцы. Ну, добра. Добра. Калі зменшэнне бюджэту, я бачу так, драма, дзіцё пісьменнік. Калі бібліятэку прыйшлося закрыць з-за таго, што не хапала грошай, яго гэта вельмі разгубіла, ён вырашыў, што ён запоўніць гэтую недахоп тым, што сам пачне пісаць кнігі свае гісторыі. Але потым, калі вырас Escaped Convict. Карацей, абвінавацілі містера Сінкера ў чымсьці, у чым, і што ён кажа, што ніколі не быў павінны ў тым, чым яго абвінавацілі, і ён збег з калоніі, яго накіроўвалі ў калонію, і ён, карацей, пралез, выкапаў сабе тунэль і выбраўся адтуль. Зайздросціць і хутка ходзіць. Больш нічога такога асабістага. Ён данцова, магчыма, але турма тут якім бокам. Так, Арагана, твой сын містер Сінкер, знаёмы Арведак, і Ольга Боро. Што? Нас наведваюць. Это адкуль? Дзе? Ольга Боро. Нас наведвае нехта. Дзе там? Скокну да лакацыі, вось яны. Прыйшла група. Яны выглядаюць як племя. Хутчэй. Можна з імі будзе пазнаёміцца. Яны проста наведаюць, яны не атакуюць нас. Спадзяюся. Мало ли падманваюць. Так, ты тады асобны ўваход зрабі і пакой, інакш яна ўсім астатнім спаць не дасць. Пакуль я асабісты пакой гэта наступнае, карацей. Пакуль мы самыя прыярытэты гэта ежа і гэта самае. У першую чаргу ежа насамрэч. І халадзільнік, а потым ужо, ну, і абарона. Вось. А так сон добра, але пакой мы зробім трошки пазней. Вось, у нас нават, не зроблены нармальна сховішча наша не зроблена. Зараз бульбачкай саджаюць. А што ў нас па прыярытэтах па працы? Хто у нас займаецца будаўніцтвам? Будаўніцтвам займаецца Арагана. Вось чаму яна лезла ў першую чаргу. І у яе самая высокая значана. Так, ну, в прынцыпе, яна нармальна, у нас усе пазіцыі закрытыя, хаця бы адным чалавекам. Не самая удалая, конечно, камбінацыя, ну ладно. Так, мы Арагана не дачыталі. Так. Арагане 67 гадоў, гэта біялагічны ўзрост, а рэальны ўзрост храналагічны 527 гадоў. Асістэнт медычны нарадзілася падчас катастрафічнай вайны, у якой абодва бакі выкарыстоўвалі інцэндыю, карацей, агнемёты, ну, запальваючую зброю. Яна вырасла, дапамагаючы сваім бацькам у гэтым самым, у шпіталю. Так, і гэта самае, дапамагала з рознымі тыпамі апёкаў з поля боя. Так. У яе за гэтага траўма, яна баіцца агня. Вельмі моцна. Так.
А калі вырасла, яна займалася забойствам жывёлак на тым самым на мясафабрыцы. Так. Падвіжная і прыгожая. Гэта яе дзве асноўныя. Яна выглядае прыгожай, і яна такая заўсёды пазітыўная. Адзінае, што яна не можа рабіць, гэта якраз такі змагацца з полымем, таму што яна баіцца полымя. Пайшла на пенсію, самі будуйце. Нет, у нас асноўны будаўнік. Куды ж мы без цябе? Так, з гэтыя няхай тусяць, насамрэч нам ад іх нічога не патрэбна, нам бы зараз сваёй працай займацца, так што... Дарэчы, калі вы думаеце, што зараз ноч, зараз не ноч. Зараз зацьменне поўнасцю і сонейка закрыла, так што чакаем, пакуль сонейка выйдзе. Так, добра. Няхай яны там ходзяць. Можна было бы, конечно, можа варта было бы з ім пазнаёміцца хаця бы просто. Так, давайте-ка накіруем. Хто у нас перагаворшчык? Можа у нас ёсць нейкія... Так, пацыент, лекар. У нас па апісанню ніхто не вельмі круты. Ну, у нас Аргана прыгожая, можа ў ёй будзе, дарэчы, сацыяльныя здольнасці, вось гэтая. Можа быць, гэта дапаможа нам. Ага, вось, людзям больш падабаецца. Аргана, ты падабаешся людзям, таму ты будзеш размаўляць з месцным племенем, якое прыйшло. Яны літаральна дзідамі ўзброеныя. Вось, дарэчы, трэба было б узяць зброю астатнім нам. У нас Марін быў... РВДак, по-моему. Так, РВДак у нас Space Marine, потым наконт гандля. Яны могуць прапанаваць вельмі не абмежаваны, в асноўным розныя базавыя рэсурсы. Так. Ну так, лячэнне простае, іква як зброя, літаральна ежу для жывёлак і маскі яны прадаюць. Ну, па сутнасці, так. Нічога такога надзвычайнага. Ты інтраверт? Ну, блин, выбач, РВДак, ты спіш, падымешся, мы табе зброю дадзем. Ты у нас Space Marine, будзеш за ўсіх аддувацца падчас нападу. Што у нас увогуле... Ну, у прынцыпе, ўсе баявыя. Нам прыйдзецца ўсіх падымаць на вайну, калі будуць праблемы ў нас. Наконт шлема, што цікава. А дзе шлем? Гэта у Арганы... Ага, можа РВДак? У каго шлем быў? У РВДака, так, усё. Усе астатнія носяць павязкі. Вось гэты павязкі на галаву, гэта у нас рэлігійная, карацей, па нашай ідэалогіі. Ты праслухала, ты хоць жанчына? Так, ты жанчына. У нас РВДак жанчына, ты жанчына, і містер Сінкер, твой сын, карацей, тусіць. Так, у нас амаль наше сховішча дабудавана, яно нам патрэбна будзе, каб захоўваць рэчы. Наша ежа сапсуецца, нашыя прыпасы медычныя нават некаторыя, яны таксама сапсуюцца. Лепей накрыць іх. Так. Падарунак. Яны пакінулі нам вогненны лук і зброю. О, яны падарунак нам зрабілі. О, я так удзячны. Дзякуй вялікі. Містер Сінкер пакуль занясе гэта ўсё ў пакой. Ось, РВДак у нас... Днём РВДак у нас спіць, так што... Пакуль усе працуюць, ён пачавае. РВДак як зараз Аргану романсіць? Ну, глядзі, карацей, тут як бы розныя арыентацыі ёсць, тут без розніцы.
Раптам вайна канчатка стомлены. Ну, ён у нас будзе... Не, ён рэальна будзе за ўсіх аддувацца. У яго даволі рэдка я генерую сабе персанажаў з такім высокім узроўнем, ну, ваенным па тыпу. Ён можа і дальнабойнай зброяй карыстацца, і бліжнім боем. Дарэчы, ўзровень сацыяльны ў яго даволі высокі. Блин, я, можа, не таго адправіў. Дайце-ка. Так, реально у нас Рэгана не вельмі сацыяльная. Містер Сінкер, у нас, па сутнасці, рэвэдак павінен дамаўляцца з усімі. Яму падабаюцца сацыяльная інтэракцыя. Так, давайте ўсё ж таки паставім сабе будынак на... О, мы можам адразу прасунутыя будынкі даволі у нас ёсць. Нам патрэбна зараз даследаванне наладжваць, пакуль будынак уже амаль гатовы. А нам патрэбны, вось, даследаванне. Давайте разберемся яшчэ са святлом. Дарэчы, наконт святла. Давайте поставим стену тут. Вось так. Разделим гэтую штуку, яно тут само напрашивалася, і гэтым займемся. Я казал старая жанчына, якая не любіць людзей. Ну, вот маеш рацыю. так трапіла. Так. Яны дабудуюць тады, ну, вы дабудуеце ўжо нам поўнасцю і стол, і мы зробім асабісты пакой для працы, таму што калі так трапіць і у нас будзе уначы РВД даследаваннямі займацца, усе не выспяцца нахрен. Так. Большасць ужо ёсць. Цудоўна. Так, што мне засталося? Гэта мы яшчэ пакуль тут поле ўсё яшчэ рыхтуецца. Гэтае поле, яно толькі пакрыху выпільваецца непатрэбнае, рознае непатрэбнае, тыпу раслінак, тут шмат дрэваў. Вось на іх зараз гэта ўся тэрыторыя вызваляецца. О, дарэчы, я саме лейка ў Death Stranding знайшла. Круто. Я, дарэчы, не памятаю. У першым Death Stranding быў сам лейк? Кого не просіў прынесці. Блин, гэта вельмі дзіўна. Это такі відавочны, просто такая відавочная спасылачка. Я памятаю добра Джефа Кілі, я памятаю гэтага самага галоўнага, нават канфлікт быў, там нейкі скандал, што чэл, які ў Японіі, там адзін з галоўных журналаў вядзе. Вось ён таксама ў гульні ёсць, і па тыпу рэйтингі высокія паставілі, таму што яго спасылка там ёсць. Ну, карцейка такое было. На Вінблоун адпраўляецца 1000, дзякую вялікі. Так, не атрымалася пабудаваць у Рэганы навуковы стол гэты. Стары кур'ер для 3 навукоўцаў у канцы другой мапы. Ледь памятаю. Можа быць. Можа, не прызнаў. У мяне дакладна ўсе, як мінімум, кропкі адчынены. Я не на максимум усё развіў. Я дакладна скажу у Death Stranding першым. Ніколі гэтым не займаўся. Ну, тыпу, будаваў, падабашаў настрой з тымі, з кім падабалася, будаваў штукі, якія падабаюцца. Ну, прыкладна так. Абсалютна неяк не сістэмна, абсалютна. Можа быць, плаціну я нават і не ўзяў, мне падаецца. А можа і ўзяў нават. Не памятаю. Так, давайте абарону нейкую пабудуем. А то у нас... Я настолькі на базавым узроўні, у мяне электрычнасці няма, нічога няма. Наконт электрычнасці, дарэчы, варта было бы заняцца электрычнасцю, таму што мне спатрэбіцца ахалоджваць. Мы зараз у гарачым клімаце, дарэчы, РВДак. Вазьмі-ка стрэльбу. Рэгана, ты у нас возьмеш... Ты няблага страляеш, Рэгана. Возьмеш сабе рэвальвер. Містер Сінкер, табе, на жаль, застаецца толькі тое, што ёсць, і гэта кінжал. Альбо не, містер Сінкер, ты у нас можаш дальнабойным карыстацца, ты з лука будзеш страляць. Ёсць. Бо вы ўсе не... У нас толькі адзін персонаж, які здольны на бліжнюю бойку нармальна, і я бы лепей даў стрэльбу РВДаку. Астатнія ў асноўным толькі страляюць, у бліжняй бойцы не вельмі.
Так, ўсё яшчэ не дабудавана ўсё. Можна паскорыць гэту справу, але я пакуль з-за таго, што я трынчу шмат, я лепей бы гэта сама сканцэнтраваўся. Так. Я бярэ друкавальную машынку, вельмі мілішная зброя. Ну, блін, такой няма. Рэвер, ты будзем турму будаваць і аперацыйны пакой побак? Не, рана, не. У нас, дарэчы, рэлігія нам не дазваляе такім займацца. Такая вось рэлігія ў нас. Так, што мы можам, тэмпература. Нам бы добра ахалоджванне зладзіць, так? Таму я пабудую вось так. Гэта будзе наш халадзільнік у першую чаргу. І я паблізу склад яшчэ іншы пабудую. Халадзільнік добра было бы рабіць маленькі, таму што менш тады патрэбна электрычнасці на ахалоджванне. Можа так і зраблю. Можа давайце гэта будзе асноўным складам, а халадзільнік мы зробім дзесьці ў іншым месцы. Гэта што ўвогуле? Старажытная секцыя пайплайн, карацей, труб. Дзе бы нам так зладзіць? О, змяя. Кобра. Ні халера сабе. Тут кобра ёсць. Давайце-ка склад зробім сабе. Што ўсё каменнае. Ужо. Дарэчы, камяні ўвогуле тут ёсць у мяне навокал. У мяне амаль няма камянёў на гэтай лакацыі. О, гэта будзе праблемай. Каменныя структуры для нас гэта будзе дорага. Так, каменныя структуры гэта будзе рэдкасць. Пум-пум-пум. Гэта не вельмі добра. У нас, па сутнасці, як гэта, натуральнай абароны ў нас не той каб шмат. То бок, па сутнасці, рэйдеры могуць да нас прыйсці з любога боку зараз. Гэта трошкі не зусім дрэнна. Ну, нам будзе складана абараняцца. Імя ў кобры няма? Не, няма. Дарэчы, жывёлкам чамусьці не даюць імёны. Ну, па тыпу дзікім жывёлкам я маю на ўвазе. Можа, я наладу якую выключыў? Дайце-ка залезем у налады гэтага. Толькі жывёлкам, якія... Пум-пум-пум. Вось гэта, па-мойму, перавыкарыстоўваць імёны, але там дзіўная халера пачынаецца. Вось, назначаць імёны дзікім жывёлкам. Вы павінны быць, дарэчы, у нас павінна быць некалькі імёнаў. О, зараз яны дадалі маркеры гэтыя. Дзікія жывёлкі, дарэчы, таксама могуць атрымліваць сабе імёны. Я нешта не бачу. Што ў нас? Wildlife. Ёсць паўтарэнне. Ой, но, ты ў нас насарог. У нас цэлая групоўка. Глядзіце, карацей, насарогі таксама ў нас... Там ёсць магчымасць дуплікатаў, і я не ведаю, яна налада, карацей, каб жывёлкі маглі атрымліваць тыя самыя імёны, якія ўжо ёсць занятыя. Можа быць? Дайце-ка пачакаць, как кот у змыварку лезе. Карацей, мне падаецца, можа з-за таго, што я назначаны былі імёны адразу персанажаў, і гэта ў нас у папярэдні раз таксама было. Трошкі дзіўна працуе мод. Ты насарог, так? Так, вось ён. Дык вось, глядзіце, якая справа. Там яна трошкі дзіўна працуе. Мод, як бы, мне падаецца, не самаадладжаны, ён далёка не афіцыйны, там проста хтосьці ў воркшопе зрабіў. Ён даволі дзіўна назначае імёны, то бок, ну, з надпісамі з чата ён працуе нармальна, а вось з тым, каб добра працаваць, канкрэтна назначаць імёны, ён неяк дзіўна працуе. Ён бывае, што некалькім па 2, па 3 персанажа назначае. Пры гэтым налада ў мяне стаіць, там спецыяльна ёсць налада. Тыпу... не паўтараць імёны, ну, для рэйдераў, наведваючых і для рэйдераў, жывёлак і гасцей. Там нешта носіць зусім. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 500, дзякую вялікі. Так, рыдак у нас чым ты займаешься, рыдак? Саджаеш бульбачку, добра, дзякую вялікі. Тут цэлае поле бульбачкі засаджваць яшчэ.
У нас ёсць што ў нас увогуле па працы, хто у нас займаецца ў асноўным так раслінкамі, так не гроу, не гэта канстракт гроу, у нас рвдак толькі займаецца. Насамрэч нам патрэбна 2 чалавекі на гэта. Няхай усе займаюцца насамрэч. Зразаць раслінкі таксама ўсе. Нам патрэбна гэта самае. Нам патрэбна, каб у нас хуценька развівалася гэта ўсё дело. Бабром нельга можна, толькі не гэта ўсё аўтаматычна. Я не назначаю вам імёны. Ну, я магу там рабіць гэта спецыяльна, але я не жадаю гэты мод яшчэ больш блытаць. Таму што у вас будзе па 5 па 6 персанажаў, і ён будзе не ведаць, што рабіць. Посадка і выкапка бульбы святое, так? Мы без гэтага ніяк. Далей планы. Нам трэба даследаванні у нас усё яшчэ не ідуць, таму што не пабудавана гэтая частка. Арэгана, калі прачнецца, займецца, так? Зацьменне ўсё яшчэ працягваецца, за гэтага не растуць раслінкі, але жыць мы з гэтым можам нармальна. Так. Рэкрэацыі аніякай няма, давайте самую простенькую рэкрэацыю, тут просто кіданне гэтага самага падковы будзе. Хоць штосьці вам заняцца будзе. Так, што у нас яшчэ? Нам патрэбна у ідэале разабрацца з гэтым самым, з электрычнасцю. Ну вось. Так, у нас разгарнуць. Можа быць, вось тут дзесьці. А чаму у меня там да чырвоненькага? А, да дрэва гэтага. Добра, давайте вось тут поставим сабе. Я вельмі так раскидываю далёка, але мне падаецца, давайте вось так я поставлю. І склад зраблю халадзільнік вось тут унізе адразу. Вось гэта я разбяру, тое, што там пабудавана. Так, вось так і зраблю. Вось тут стаіць, будзе стаіць паветраная турбіна. Далей, разбурэнне. Разбурыць гэта. Мы перабудуем і зробім структуру пакуль драўляную. Нават аб'яднаем іх, можа, разам. Просто добра было бы, каб каля кухні было. Так, вось так зробім. У нас будзе адначасова, падзелім гэтую структуру ўсю вось так. Тут будзе таксама драўляна дзвер. Вось гэта наше месца будзе якраз такі для халадоса. То бок вось гэта частка, а гэта будзе кухня. Так, і я адзначу, ну, пакуль яно не дабудуецца, гэта яшчэ пройдзе шмат часу. Давайте адразу з электрычнасцю разбяромся. Так. Дроты. Больш дарагія. О! Можна скрозь ваду. Ну ладно, ладно. Тут дадалі рознага, я ўвогуле не знаёмы з гэтым. Так. Нам спатрэбіцца батарэйкі, а батарэйк мы не ведаем пакуль, так? Тады і турбіна нам, па сутнасці, не патрэбна пакуль. Давайте няхай проста будзе пабудаваны гэты будынак, і потым разбяромся. Канец, нарэшце, зацьмення. Тоненька. 3 дні цягнулася зацьмення. Не то, каб нам зараз гэта было крытычна, ежа ў нас як бы хапае, і раслінкі гэтыя, ну, падумаеш, бульбашка пазней будзе. Не вельмі праблемна, як бы. Расце з хуткасцю 116%. А чаму так павольна? Там же, мне падаецца, вельмі фертыльная зямля, так? Так, 140 фертыльнасць. Дзіўна. Ну ладно, ўсё роўна хутка расце. Можа з-за таго, што рана яшчэ сонца поўнасцю не выйшла. Вау, 8 раніца зараз. Альбо горача. Не, тэмпература 20. Нормально, тёпленько. Не холодно, не горача. Так. З ежай у нас праблем насамрэч не будзе. Чаго я баюся, гэта з-за таго, што ў нас няма ніякай абароны натуральнай. І рэйдеры нам накідаюць вельмі хутенька, калі штосьці пойдзе не так. Дарэчы, сонечныя панелі яшчэ будуць вельмі эфектыўныя. Толькі, на жаль, у нас тэхналогіі пакуль не капаем. Даўжо.
Рывдак пайшоў спаць, Аргана займаецца будаўніцтвам. Цудоўна. Давайте паскараць, таму што гэта ўсё можа займаць вельмі шмат часу. У нас пакуль не настолькі прасунутыя ўсе персанажы, каб яны хутка займаліся гэтымі справамі. Так. Яшчэ адна спроба пабудаваць стол гэта. Няўжо у нас дрэва не хапае? Не, дрэва ж паўным-паўно. Тут да халеры. Цудоўна. Пакрыху. Можа быць назначыць... Ну, няхай яны займаюцца гэтым. Што ў нас па працы? Можа быць на будаўніцтва кагосьці яшчэ адправіць. У нас просто толькі Аргана наш. Не, давайте ўсіх адправім на будаўніцтва, таму што мы так будаваць усё будзем паўгады. Чым больш людзей гэтым займаецца, тым лепей. Зараз. Так. Разбілася транспорт. Чалавек разбіўся. Імя Хаммер. Хто ты такі? Чалавек разбіўся. У яго зусім іншая ідэалогія. Ён скавенджер ваяр. З раслінамі не вельмі, зусім не вельмі, так? Так. Ну, яшчэ адзін ваяр, а ці патрэбна. Трэці, псіхапат, нахрен ён ідзе. Упс. Я неяк не жадаю сабе псіхапата ў калонію. Я ўсё яшчэ на паўзе ўсё стаіць. Ты гіб? Што такое гіб? Нарэшце, няблага было бы яшчэ і святло зрабіць сабе, бо цёмна, блін. Блин, со стали рабіць? Не. Не жадаю. А што, няўжо няма просто по типу факелы? Факелы ж былі раней. Фурнітура. Ну, а дзе факелы? Вось яны. Вось яно. Трошки асвятлення, каб там цёмна не было. Гіб гэта галоўны інжынер праекту. Ага. Дарэчы, навука, хто у нас будзе? У нас ёсць адзін вельмі разумны хтосьці, хто будзе займацца даследаваннем. Так, мистер Синкер. У нас літаральна мистер Синкер. У нас самы просвечаны. Ён будзе займацца тэхналогіямі. У вольны час, калі іншай працы не будзе. Таму што праца у нас да халеры. Цудоўна. Наша кухня і наш склад для ежы, ён амаль дабудаваны. Пакуль батарэек няма сэнсу рабіць турбіну, але альбо мае сэнс. Не, ведаеце што, пабудуем турбіну, нягледзячы на тое, што гэта трошкі такая штука. Якая праблема? Просто я ж не магу назапашваць энергію зараз, а ніяк. Ось. Таму я лічу, што гэта трошкі бессэнсоўная праца. Плюс яшчэ патрэбна вычысціць для турбіны тэрыторыю, таму што калі навокал ввогуле усе расліны, калі ласка. Усё, што ёсць у гэтым месцы, усё прыбраць. Так, мы ўжо трошкі пасяліліся. Так. Трэба імя нашай фракцыі даць. І Рывдак яшчэ думаю, што добра было бы даць назву пасяленню. Гэта важна. Днём хапае народу на стрыме? Па-рознаму. Улетку заўсёды падае колькасць людзей на стрыме. Не ў залежнасці па тыпу вечар, дзень. Днём бывае і па 20, і па 30. Але, ну, гэта звычайна ўзімку. Ось. Сярэдні онлайн падае ўлетку, гэта дакладна. А то як навіны не пабачу, дык на офісе. Ну, не, насамрэч, тыпу, нармальна. Я думаў, што калі я пераеду на раніцу, ну, мне неабходна было гэта зрабіць. Я думаў, што вельмі шмат, ну, вельмі мала людзей будзе. Насамрэч, не. Мне нават статыстычна трошкі прырасло.
Вось. Ну, улетку меньше, зноў жа. Ральфовичи? Давайте спочатку фракцию нашу. Ну, давайте, Ральфовичи. Добре. Ралефовичи уже тогда. Ралефовичи. Ралефовичи. Але РВДАК, пропонуй назву. А, не, почекай, РВДАК думае, што трэба даць назву пасяленню. Гэта будзе твоё. Твоя прапанова. Але фракцыі патрэбна даць назву. Давайте што-небудзь. У нас фракцыя... Чым мы вылучаемся? Мы, в прынцыпе, там даволі дэфолтныя хрысціяне у нас атрымаліся, рандомна нам накідала. Тунеядцы давайте. Тунеядцы. Фракцыя тунеядцаў. Добра, у нас амаль гатовае наше сховішча для ежы. Пакуль я ежу пераносіць сюды не буду. Альбо ўжо, давайте ўжо. Зона. Зона склад. Я адзначу ўсю гэтую зону тут. Потым прыбяру. Не, давайте трошки. Вось тут батарей... Не, з іншага боку. Вось з гэтага боку батарейкі будуць стаяць. Я, звычайна, іх ставлю ў халадосе. Каб ахалоджваліся. І калі каб усё запалала, то каб усё адразу запалала. Вы паглядзіце, якая пушка. О, дарэчы, каго нам кінула? Нікога не кінула? Да ладно. О, Орел. Орел, ты у нас лама. Альпака. Не, выбачайся. Орел, ты альпака. Ходишь такая альпака. Цікаво было, што выпало. Так, гэта што? Так. У яго паралітычная база, гэта вось гэты чел. Не, мы яму дапамагаць не будем. Нарэшце без працы. Ну, так, ты у нас будзеш адпачываць. Ты асцярожна, глядзі, ты каля цэлай стаі бумалуп і, карацей, як выбухне, дык выбухне. Дарэчы, нейкі тушкан. Чыншыла маленькая ёсць. Так, вернемся до нашага будаўніцтва. Гэту частку разабралі. Тут патрэбна дадаць яшчэ адну сцяну. Вось сюды. Разбяруцца. І для ежы нам патрэбна гэта самая пліта. Так, плита. Электрычную мы пакуль не пацягнем, таму мы просто паліўная звычайная і мясніцкі стол. Хай будзе таксама. Можна было бы збоку іх усе паставіць. Вось тут па тыпу ўздоўж гэтай сцяны. Давайте так і зробім. Так. Оп. Мясніцкі стол. Аллилуйя. Так, вось гэта сюды. І пліта. Цудоўна. Разабраліся. Калі ўжо пенсія, у цябе, Рэгана, заўсёды пенсія. Ну, мы ўжо дамовіліся наконт гэтага. А ў Орела не ведаем. Орела яшчэ шмат чаго чакае. Яму патрэбна шмат рэчаў зрабіць. Хоць дзед. Нічога не паробіш. Так, мне патрэбна прыбраць трохі раслінак яшчэ з гэтага боку. Вось так, я трошки не разлічыў нармальна, вось так. Каб наша турбіна нармальна працавала, таму што любая раслінка будзе перашкаджаць па дарозе. Так, і по наступным крокам, калі разбярэмся з гэтымі базавымі рэчамі і ахалоджваннем ежы, гэта вельмі важна ахалодзіць нашу ежу. Яна, ну, тэмпература, мы зараз у трапічных лесах, і тэмпература будзе высокая заўсёды. Ежа будзе сапсавацца вельмі хуценька. Так, гэтая зона. Тут у нас толькі ежа. Давайте прыбраць усё. І толькі ежа. Ежа і медыцына, так? Manufactured. Текстиль, медицина, наркотики і усё. А, вось гэта яшчэ, Word. Мне падаецца, яно так само. У нас яшчэ можа быць такое важнае. Вось гэта, Plant Matter. Гэта раслінкі розныя у нас. Прадметы, нескончаная зброя. Розная. Расліны.
Не, гэта я не жадаю. Трупы мы там таксама. Альбо трупы мы таксама там будем. Давайте жывёлак таксама. Вось, трупы жывёлак мы можем там захоўваць. Гэта ёсць. Разабраліся. Адсюль, наадварот, прыбярэм усё тое ж самае, што мы адзначылі, так? Прыбіраем адсюль ежу. Прыбіраем адсюль медыцыну і наркотыкі розныя. Вот гэты ворд таксама. Расліннае рознае прыбіраем. І што я... Усё падаецца. Трупы. Не, іх і так нельга было сюды. А можна мне за двайныя перапрацоўкі ў 2 разы хутчэй пенсію? Ну, у лепшым выпадку, калі табе будуць даваць грошы за гэта падвойна. Гэта найлепшае, што табе могуць даць. А табе рэлігія не дазваляе есці ворагаў ці ўвогуле іх кранаць? Нельга. Ну, трупы, канібалізм забаронены, даставанне органаў забаронена. Гэта была рандомная рэлігія, мы абсалютна ідэалогію выпадкова атрымалі. То бок абсалютна у выніку ўся калонія гэта рандом поўны. Рандомнае месца, рандомныя персанажы, рандомная ідэалогія з розных кавалкаў. Але ў выніку у нас на рандоме, у прынцыпе, такія дэфолтныя хрысціяне атрымаліся. Там рэальна, ну, па тыпу аснова хрысціянства у нас. Ось. Персанажаў не абіраў, персанажы ўсё як трапіла, то па тыпу у нас усё максімальна так гэта. Дарэчы, даследаваннем можна займацца. Можна так, першае, што нам спатрэбіцца, гэта давайте разбярэмся з батарэйкамі. Гідрапоніка... батарэйкі вось. Давайте батарэйкамі займемся. Вельмі важна. Містер Сінкер, калі ласка, ты можаш у вольны час заняцца? Там пасадзіць усю ежу патрэбна. Ладно. Можа, я занадта шмат бульбы пасадзіў? Не, я разумею, што бульба шмат не бывае, але можа занадта шмат пасадзіў. То бок нельга на продаж нават у ворагаў смажыць? Не, нічога. Ну, па тыпу... Я думаю, настрой гэта вельмі сапчуе. Вельмі смешна у змяі была анімацыя па тыпу, як яна ляжыць. Просто з гэтай размовы вы, падаецца, зразумелі, што Римворld, яна вельмі вялікая. Яна як бы у розных камбінацый таго, што кожны будзе гуляць па-свойму. Літаральна, гэта такая гульня, якой розным людзям падабаецца рознае, у вас могуць быць вельмі розныя камбінацыі, вы можете вельмі розныя штукі рабіць. Ось, гэта даволі цікава ў выніку атрымліваецца, пры гэтым у вас атрымліваецца унікальная гісторыя з кожнай калоніі, свая унікальная гісторыя. Даволі цікава. Галоўнае, каб было каго працягнуць на ўчастак адпачыць. Дык яны, ты зараз пра ворагаў? Просто у мяне адначасова некалькі думак наконт гэтага, я не ўпэўнены, што канкрэтна ты маеш на увазе. Пададпачыць? Таму што адпачыць можна розных па-рознаму. Вельмі па-рознаму. Ім можа нават спадабацца. На ўчастак наконт бульбы, зразумеў. Я падумаў пра ворагаў. У тебя были норные киборги. У нашей комбинации нам придется переселяться колонию куда-нибудь в іншее место, потому что... А ты не активуешься? Блин. Транспондер механоидов. Блин, нешта не вельмі прыемна. Вось, як можна побачыць, у нас нават праблемы будуць просто з камянём. Нават калі мы выкапаем усё гэта, тут вельмі абмежаваная колькасць камяня, і мы не зможам нават каменныя дамы будаваць. Таму я так разумею, я, дарэчы, не гуляў амаль з караванамі, для мяне гэта новенькае, як бы, але неблага было бы навучыцца, таму што, я так разумею, так ты здабываеш ты рэсурсы, якіх у тебя на мапе няма. Калі я гуляў у гэтую гульню раней, ну, тыпу, калі на самом пачатку яна была, асноўная праблема ваша была ў тым, што калі на вашай тэрыторыі чагосьці няма, вы гэтага нахрен ніколі не пабачыце. То бок, напрыклад, у вас не хапае дрэва, да свідос. Усіх драўляныя структуры можете просто не ўзгадваць іх. У вас шмат камянёў, яны раней ці пазней скончацца таксама. Так што і пераехаць нельга было. Ну, тыпу, ты на чым знаходзішся на тэрыторыі, так і жывеш. Аламаў і насарожцаў нам рэлігія не забараняе есці? Не забараняе. Можна есці. Адзінае, нельга паўночных лісаў есці, яны святыя жывёлы у нас.
Як вы разумееце, паўночных лісаў мы таксама не бачым. мы былі на поўдні ў трапічных лесах. А ў космос можна зганяць за рэсурсамі? Дарэчы, дадалася штука, ну, по тыпу апошняе дапаўненне для Рэмволда, гэта Адзісея. І там касмічныя караблі ёсць. Я вам не магу сказаць, што гэта за халера, але я так разумею, можна нават на новыя планеты перасяляцца. Месяц гэта святое. Ну, блин, яны дзесьці на поўначы. Нічога не ведаю. Мы без іх неяк прожывем. Так, у прынцыпе, яны нарэшце уся бульбашка пасаджана. У нас круглы год лета. Таму бянтэжыцца, што мы не ў той сезон саджаем, мы ўвогуле можам забіць на гэта. Просто літаральна у нас перманент саммер. Ну, по тыпу, у нас просто няма нічога, акрамя лета. У нас бывае гарачае лета і больш халоднае лета. Вось і ўсё, вось у нашай розніца. Дарэчы, для тых, хто прапусціў, я, як і абяцаў, у пятніцу была выкладзена новая версія пераклад дыска Elysium. Зараз нагадванне мне ў чаціку закінула, і я узгадаў гэта. Новая версія ўжо выкладзена, яна ўжо даступна. Можна ўжо яе гуляць. Было выпраўлена некалькі, як я сказаў, нягледзячы на тое, што даволі доўгая затрымка паміж версіямі, гэтая версія даволі маленькая, таму што вялікія дыялогі, якія мы апрацоўваем зараз, яны затрымаліся. Яны шчыра затрымаліся, яны ўжо вісяць даволі, ну там, 2-3 месяцы вісяць. Вось, і якраз таки дзякуючы таму, што ў мяне отпуск, нарэшце ў мяне в отпуске я магу папрацаваць. Вось, буду займацца якраз таки гэтым самым. Гэтым адным з вялікіх дыялогаў, і другі ўжо таксама быў кінуты. Гэта размова з Джойс і размова з трупам. Калі вы ведаеце, хто гэта такія, Джойс вельмі важны персонаж сюжэтны, яна часта шмат у чым удзельнічае, і гэта толькі адзін дыялог з ёй будзе апрацаваны, таму што ў гульне яны раздзелены, там шмат іх дыялогаў. Вось, гэта адзін з самых вялікіх персонажаў у прынцыпе. Размова з трупам таксама даволі вялікая, вы можете ацаніць, як бы. Вось, там ідзе ўпраўленне, то бок яны ўжо перакладзены, ну, як яны апрацаваны, то бок адрэдагаваны. Адзінае, што мы зараз управляем хібы розныя ў дыялогу, і, ну, мелкія, і потым гэта ўсё адправіцца ў новую версію, хутчэй за ўсё вельмі вялікая версія будзе. Ну, па-тыпово. Нягледзячы на тое, што пару ўсяго дыялогаў, але вельмі ключавых для гульні праходжу. Нарэшце у мяне в отпуск магу папрацаваць, залатыя словы. Ну, дагэтуль проста не паспяваў усё зрабіць. А зараз будзе больш часу, буду паспяваць рабіць рэчы. Ось. Так што так. Буду займацца гэта на гэтым тыдні, і літаральна першае, што я зраблю па сутнасці, калі мы скончым, я хутчэй за ўсё зарэфандну назад готіку першую, таму што, на жаль, сёння не атрымалася готіка. Вось, Рэмволд абіраў я проста паглядзеў, што у нас у спісе ёсць, і такі, о, Рэмволд, настрой ёсць на Рэмволд. Так, вычышчаецца тэрыторыя вакол турбіны. На жаль, турбіна ні да чаго не падключана. Давайце правядзём... Дзесьці неяк трэба бахнуць нам кандыцыянер. Тэмпература. Ахалоджванне. Вось он будзе тут кандыцыянер. Мы яго так зробім. І правядзем пакуль... У нас няма батарэек, таму мы проста правядзем дрот. Вось так я зраблю. І можна паставіць, тады будзе лямпачку. Я жадаю лямпачку. Вы жадаеце лямпачку? Я ўпэўнены, што вы жадаеце лямпачку. Так. Вось вам лямпачка. А то што вы будете працаваць у цемры? Правильно? Ці можна украінскай? Так, калі ласка, карыстайся. Я не змагу адказваць па-украінскі, таму што я шмат такіх словаў не ведаю. Ты чыпчыкаў жадаеш? Ну, пачакай, у нас патэльня яшчэ не гатовая. Вось. Я просто не змагу па-украінскі адказваць, таму што я украінскай не ведаю. Опа, пантэра, паглядзіце. Пантэра прыйшла. Тусіць. І збегла кудысьці. А, опа, напала і на індыка? Індюка, это што, так? Касавері. Гэта што такое? Оп. Пантэра толькі што індюка гэтага нейкага трапічнага загрызла. Дайце-ка. Касавері. Касавері. Я не ведаю, што гэта такое. Касавері. Гэта хто? Казуар. Добра. А што такое казуар? Я не ведаю. Я шчыра ведаю. Ага, гэта такія птушкі. Казуары, карацей. Добра.
бачу, ну да, так падобна. Добра, у нас ёсць зараз. А чаму ты не пад... А, там ён не падключаны таму, што турбіна не працуе? А чаму турбіна не працуе? Дрэва блакуе. А дзе яно? Вось гэтае дрэва? Якое з дрэва блакуе? А, вось гэта тик... Нет, пачакай. Тик 3. Якое дрэва блакуе? Яго ж няма тут ніякага. Так, тик 3. А дзе яно? Нейкім Palm 3. А, вось гэта сур'ёзна, то бок бамбук гэта не блакуе, а вось гэта маленечкае дрэва блакуе? Вы же халеры. Вышыня до 1,8 метров, масса до 90 километров. Что? Первый раз... блин, недалёка чатка. Рассуканая чорна, дзюба стиснутая з боков. Добра, я зразумеў полностью з Вікіпедыі цитата. Бамбук чамусьці не блакаваў, яно неяк вельмі... Вось гэтае маленечкае дрэва, вось гэтае просто вось куст літаральна, вось гэты. Ён і блакуе ў асноўным. Турбіна пайшла працаваць. Нам патрэбна замарозіць нашу ежу. Цалевая тэмпература ў пакоі мінус 9 градусаў. Няхай замарожвае ўсё, што ёсць. І бульбачку нашу можна будзе тады хаваць на працягу ўсяго лета. Пакуль батарэек няма, мы іх просто не ведаем нават. Мы на Новай Гвінеі? Не, мы насамрэч Рыволт. І хтосьці выпусціў тут казуараў. Вось, мы на іншай планеце. І чалавецтва, мы па тыпу ўжо даўным-даўно чалавецтва рассялілася па розных планетах, і некаторыя планеты ўжо паспелі ў заняпад перайсці, прайсці каменны век, і мы, карацей, вось у поўным... Тут плазменныя вінтоўкі, механоідныя расы нейкія, там супер яшчэ ктулху могуць павылазіць і усялякага, але мы простыя хрысціяне такія. Зброй карыстаемся яшчэ з першай сусветнай, карацей. У нас вінтоўкі Ленфільд, у нас аснова самая крутая вінтовачка ёсць. Як Назарожы кажа. Ну, Назарогі разбіраюцца ў казуарах, я так разумею, так? Дарэчы, дзе нашы насарогі? Дзе насарогі? Вось яны. Насарогі трошкі адмігрыравалі далей ад базы. Зараз, магчыма, на іх гэта самая кобра нападзе. У нас не хапае ежы. Сапраўды? Сапраўды у нас не хапае ежы. Ай. Добра, пераязджаем ад нашых насарогаў. Трэба з ежай разбірацца. Давайте-ка загады. Простую ежу пакуль. Зрабіць. Пакуль у нас не будзе. Я думаю, что 20-ки здесь. Ой, не, 110, не-не-не-не-не. На полевание? Пойдем на полевание. Не спешайтесь, чекайте. Есть. Загады. Забойство жывёлак. Типу усіх магчымых, так? Ураган там здольнасць ёсць. Праўда, гэта праўда. Нам бы неблага было бы на поляванне адправіцца. Але пакуль і справа... У нас, ведаеце, у нас бульбачка ўжо пачынае... А, не, гэта яна яшчэ не вырасла. Самае хуткае нам сабраць проста ежу і бяспечна. Не, ну ладно. Па сутнасці мяса гэта... Блин. А бучер гэта... Давайте, я просто боюся, каб нам нашага коня не забіла. Так. Так, гэта suspended паставіў, каб у нас просто не гэтае самае. А, трупы. Усё, зразумеў. То бок, не, усё нормально. Няхай любы труп жывёлкі, які будзе, няхай ён якраз такі будзе прыбірацца. Я пастаўлю нават do forever. Вось гэта, каб усе трупы разбіраліся. Так, гэта у нас гатоўкай будзе. А што у нас? Электрычнасць? Сур'ёзна? У сэнсе у нас няма электрычнасці на лямпу. Яно не дацягваецца просто? Можа, дрот? Вось так давайте доробім. Просто не дацягваецца чамусь там.
На XCOM 2 отправляется 1000. Дякую велике. У нас есть оживелки, где? Давайте. Вось, до речі. Мертвые. Unroof Training Outdoors. Гніє. Мертвый уже 2,5 дні. Ну давайте, нехай, може бути, його розберемо. Вось гэты даволі казуар. Яшчэ свеженькі, недавно забіты. Коніка гэтага не кранаем, няхай он будзе. Бумалуп я баюся увогуле, блин. Там пачнецца жесть, калі мы на бумалуп нападзем, я думаю, адуха такая яшчэ будзе. Так, у нас есть альпаки. Альпак не жадаю забіваць, альпак шкада. Каго нам не шкада? Ты, як доўга ты мёртвая? Менш, чым дзень. Добра? Вы хто? Вы малпачкі. Хтосьці напаў на малпачак? Можа, гэта кобра паблізу. Вось, і ў выніку малпачкі ад'ехалі. Таксама шиншилла мёртвая валяецца. Мы нават паляваць нам не патрэбна, тут трупаў хапае так. Так. Каго яшчэ? Дзе-небудзь. О, рацыёны. Што гэта? Шиншилла. 6 дзён уже мёртвая. Уже разобрано на большего. Не, давайте не будем. Живых жывёлак у нас хапае. Насамрэч, больш за ўсё расплодзілася бумалуп. І мяне гэта трошки пужае. Гэта не тыя жывёлкі, якія ты жадаеш, каб у цябе бумалупы. Гэта асабістыя такія жывёлкі, якія для сваёй абароны ўнутры маюць выбуховую, карацей, вадкасць. І яна, гэтае паліва, як бахне, калі мы стрэлім па ёй. Схаваны. Для мяне Future Tribute. Для мяне ўсё новую. Я не гуляў шмат год. Ну, тыпу, у Rimworld. Не, у нас было пару стрымоў, але нават тады, скажем так, для мяне магчымасць гандляваць караванамі ўсё яшчэ новая здольнасць. І вось гэты дрот новы, я пакуль... Ну, для мяне гэта новенькая штука. Я пакуль яшчэ не прызвычайны да яго. Я буду карыстацца, як атрымаецца. Вітаю, Сріблесінг. Як можна ў загон загнаць? Можна, калі у нас атрымаецца. Арегана, у нас яшчэ пакуль піва няма, у нас ёсць толькі хмель, на жаль, піва мы яшчэ не варым. У нас тэхналогій не хапае. Гэта прасунутыя вельмі тэхналогіі, не ўсе могуць. Дарэчы, батарэйка. Дзе там... Мистер Синкер, ты обещал, что ты все нам доследуешь. Чем ты занимаешься целыми днями? Так, давайте-ка поглядим. Праца. Ну, в принципе, на мистера Синкера повесил тут у селянках. Давайте сдымем з его отказности на хотя бы на рослинки. Астатнія няхай... Ну так, гэта не вельмі важна, гэта мы ўсё не робім. Прыбірацца ён будзе пераносіць рэчы і вось даследаванне апошнім стаіць. Будзем жаваць хмель? Ну, пакуль рана. До речі, дякую велике, що готуєш їжу, Рведак. Каб стреліць, а потім яны ўзрывамі самі сябе ўзарвалі. До речі, неблагая ідэя. Я просто баюся, каб у мяне полымя. Тут праблема ў тым, што мы у гэтым самым, у трапічным, як бы, лесе. Пантэра шмат траўм атрымала, дарэчы, давайте паглядзім, што з ёй. Яна нападала на розных жывёлак. Дык вось, гэтае стада бумалуп, калі яно выбухне, хутчэй за ўсё пойдзе хваля полымя, і яна спаліць нахрен усё. А ў мяне частка будынкаў яшчэ драўляныя, і каменныя будынкі я сабе дазволіць не магу. Я баюся выбухаць іх. Ага, Hidden Power настолькі мацней. Справа ў тым, што калі... Глядзіце, гэты дрот, ён, ну, зараз для тых, хто не ведае, гэты дрот, яго можа замкнуць. І калі ён яго замкне, то, па-першае, згубіцца электрычнасць. Раней, па-моему, такога не было, але у любым выпадку губляецца вельмі хутка, тыпу, зараз у батарэйцы улятае проста ў нікуды, у замыканне. Вось, батарэйк, на жаль, няма ніякіх. І вось для гэтага варта было бы зрабіць якраз такі схаваны дрот гэты. Ён даражэй, але пры гэтым ён не ламаецца так часта. Увогуле не ламаецца. Так, давайте-ка тут
Давайте тады перабудуем. Мне, дарэчы, хапае металу. Гэта мы адменім. Павінна хапаць, ну, ўсё. Давайте перабудуем на новый дрот. Разбілася транспортная... Ого. Макферсон. Макферсон, ты кто у нас? Медык. Вельмі сацыяльны, невратычны і часта хварэе. Быў шпіёнам раней. І гэты самы. І працаваў у шпіталю. Прыглядаў за хворымі. Не здольны на агрэсіўныя дзеянні. Няблага даглядае за раслінкамі. Давайте возьмем яго. Толькі у нас няма куды яго пакласці. Што з ім не так? Так. Патрэбны батарэйкі. А падзея з табой. Давайте яго... Блін, нам бы ложак якія. Так, РВДак, пакуль ты гатуеш, тут чалавек памірае на вуліцы. Отобрать. Няма... добра, у нас няма... Спецыяльна трэба ложак для выхавання такіх. Шпіталь літаральна. Давайте хутенька пабудуем простенькі шпіталь сабе. Я нават просто... можна просто ложак бахнуць? Гэта ж спрацуе, правильно? Давайте паспрабуем ложак. Люцик горлопаніць. Люцика носіць. Усё, просто капец. Яго носіла учора ўвечары, яго носіць сёння з раніцы. Я не ведаю, кот просто на батарэйках. Ну і, дарэчы, як вы разумееце, таму камеры зараз на кота няма, таму што ён не ляжыць, ён не адпачывае зараз. А я камеру, што, куды я камеру, блин, прыраблю, каб за котом можна было сачыць, таму камера зараз не ўключана. Дарэчы, выбачаюся, я толькі зараз зразумеў, у вас там трохі перашкаджае аватарка. Давайте перасунем трохі. Вось так хаця бы. Альбо давайте вось так. Не, пачакайце. Аватарка, кот. Давайте конкретно яго, а то у меня там цэлы блок для аватарак. Вось так. Ось тут нормально. І спіс лідараў, ну там падказкі толькі справа зверху, там вам нічога важнага няма, таму нормально. Трэба бегаць за каташкам з камерай. Так, блин, гэта ж зусім іншы стрым будзе. Я толькі за котом бегаць і буду. Ага, спальнае месца для пачатку можна зрабіць. Добра, пачакайце, а ў гульні ёсць прыярытэты? Я ж магу выставляць прыярытэты, не? Мне падаецца, не. Так. Просто хацелася б, каб вось гэтым у першую чаргу заняліся будаўніцтвам. Так. Давайте тады спальнае месца для пачатку. Вось, яно ставіцца, па-моему, нічога не патрэбна яму. Так, вось. Яно медычнае будзе ў нас. Для колонистов, для... Ну так, для колонистов. Давайте так пакинем. Я не вельмі супраць Future Tribute. Я вельмі удзячны, што ты гэта падымаеш. Я не супраць парад, так? Але пакуль яны парады, а не па тыпу рабі вось гэта. Ну, па тыпу рабі вось гэта, абавязкова пабудуй вось гэта. Я, ну, па тыпу, ёсць мяжа ў мяне пэўная. Такая, хутчэй, яна не дакладна па тыпу прамаляваная, а просто пад настрою хутчэй. Зараз нармальна пакуль. Калі будзе напружваць, я так і скажу. Я не вельмі люблю, калі за мяне ўжо пачынаюць гуляць. Ну, па тыпу, вельмі не падабаецца, раздражняе. Вось, але да пэўнай мяжы ў мяне гэта я абсалютна спакойна стаўлюсь. Так, вось, можна выратаваць яго. Добра, зараз выратуем. І зараз гэты доўга будзе будавацца. Вітаю супалцы. Вітаю супалцы. У нас, дарэчы, круглая лічба. 290 подписчикаў. Ну, у прынцыпе, яны не подписчики, як яны называюцца. Сабскрайберы. Не, яны ж не, пачакайце, гэта не сабскрайберы, гэта фаловеры. Вось. Вітаю супалцы, караце. У нас супалка вырасла до 290 чалавек. Мы ўсё адно весь час так робім. Не, ну, я кажу, што гэта, тыпу, падказваць, як бы...
Што я дакладна вельмі агрэсіўна стаўлюся, гэта спойлеры. Ну, гэта дакладна за межамі добра і зла для мяне. Ну, тыпу, камон, гуляць у якую-небудзь сюжэтную гульню, калі мы гуляем там, гулялі ў Clair Obscur. Спойлераў не было, я вельмі удзячны, просто быў бы спойлер, прыдушыў бы. Бан перманентны просто адразу бы атрымаў бы хто-небудзь. Ось, гэта вельмі важна, ну, для мяне вельмі прынцыпова такія штукі. Чаму у нас турбіна зноў не працуе? Зноў дрэва. Ах, вы ж, блін, дрэвы. А можна паставіць зону, тыпу, каб заўсёды вырубалася яна. Expand allowed area, home area. Блін, а можна неяк па тыпу зону, дзе будзе расці нічога? Люцик, ты чаго? Супакойся. Ну што такое? Мяу. Блин, одно маленькое дрэва, вось за што я гэтай турбіны не люблю, блин. Одно маленькое дрэва вырасла і ўсё, і когда. Забойца мастак. Так, ну, карацей так, то бок, спойлеры вельмі агрэсіўна стаўлюся, зусім... Не, это ж по тыпу сэнс увесь забіты просто полностью тады. На генератор націснуць, там будзе аўтакат. Не холера себе технология. Люцик, что такое? Аўтакат blocking plans. Чмуренна. Выратуе мне, блин, шмат мікроменеджмента бескарыснага. Цудоўна. Не, дзякую вялікі. Я бы хрен гэтую кнопку знайшоў, я бы сядзеў, вырубаў бы. Руками, блин, кожны раз. Так, гэта чел. Яго ў парадак пакрыху прыводзяць. Ён жа ніякі не ён паралізаваны зараз, по-моему, так? Ён з яму... Што з яго за здароўем? Так, згубіў шмат траўмы, але ніякай параліча, нічога такога. Яму просто балюча. Так, ну добра, прыглядаем. Арэгана яго прыводзіць у парадак. Будзе у нас яшчэ адзін лекар. Рулетка будзе абавязкова. План на гэты тыдзень, нагадваю, давайте агульна просто, што мы плануем. На гэтым тыдні мы будзем гуляць толькі па рулетцы, а рулетка гэта выпадковая гульня з нашага спісу лідараў, справа зверху, які круціцца ў нас. Просто якая выпадзе. Рулетку буду запускаць, буду паказваць яе, ўсё гэта будзе. Вось. Пры гэтым мы будзем кожны дзень круціць рулетку на наступны дзень. То бок, сёння літаральна можа праз 5 хвілін прокручу рулетку, і мы паглядзім, во што мы будзем гуляць заўтра. Заўтра мы зноў прокрутім рулетку, паглядзець, што мы будзем гуляць у сераду, ну і гэтак далей. Вось. Адзінае, што пятніца здаецца, як звычайна, у пятніцу перамагае топ-1 у спісе. Люцик, што такое? Такі ўжо галасісты кот. Вось. У пятніцу будзем гуляць у тое, што будзе на першым месцы, як звычайна. То бок, тут нічога без... Усё без змен. Люцик, что такое? Хоть сюда. Зловил кота. Что ты? Выбираться треба бегче кудись. Расскажи мне историю, кот. На руках у меня зараз вырывается. Ну ладно, иди по своих справах. Я разумею, что Вайги ожидает кот. Просто гигантская. Не может стрыматься. Фрэя негаварлівая, Фрэя вельмі рэдка. Яна падае гукі толькі калі вельмі жадае новаму дупліканту імя даваць не будзем, давайте па парадку. Карацей, Фрэя, звычайна, яна не размаўляе ўвогуле. Ну, тыпу, яна размаўляе толькі калі ежу ўжо накладваюць, так, і чакае яна ежу, на падлозе сидіць. Вось тады. А другое, калі яна размаўляе, гэта калі яна вельмі жадае абдымашак. Вось. І звычайна да мяне яна не падходзіць, але яна да жонкі час часу падыходзіць і няўкая патрабуе абдымашак. Каб просто на ручках пасядзець. Вось, імя новаму дупліканту, ён пакуль не частка нашай калоніі. Мы паспрабуем яго пераканаць зараз. Тыпу, а можна яго вось літаральна пачаць працэс гэтай пераканання яго? Прыбраць баракі. Ён просто выратаваны, ён можа не пагадзіцца да нас далучыцца, ён як бы мы яго просто ратуем, далей будзем глядзець. Я не магу яго пераканаць, тут я нешта не бачу. Ёсць нейкія кнопкі там. Лок,
Гіры, не, так все. Гость социальная. Можно его по типу... Было такое, что можно ему... Ага. Не, это не то, что я ожидал. Там можно ему ноги отрезать. Так, шаманы... О, мы гэтае племя якое неподалеку. Яны нам падарунок пакінулі. Зараз шаманы цэлым атрадам прыехалі. Дзякуй вялікі племя. Нельга, ён не вязень. Можна яго арыштаваць і толькі тады можна пераканаваць. А ён не можа, тыпу, сказаць: "Ой, дзякуй вам вялікі за дапамогу, я з вами застануся". Такое не будзе? Дарэчы, містер Сінкер. Ноги отрезать? Не-не-не, вы что, навошта ён мне тады? Мертвые малпочки. Ну ладно. А ён можа выпадкова пагадзіцца прыяднацца до нас. За то, что вы выратавалі. Але вельмі маленькі шанс. Ну, у рамства у нас, по-моему, яно нават па ідэалогіі не вельмі... Блин, дзе наша ідэалогія? Гэта? Не. Гэта? Не. Тут? О, вось тут. Так. Рабство у нас просто жудасна і дрэнна, гэта. Карацей, яно будзе зніжаць настрой. І продаж рабоў таксама. Вось. Так что не зусім варыянт. Ну, можна толькі з дэбафамі моцнымі. Я не ждаю сабе такога, пакуль гэтым займацца. Так, давайте трошки паскорам, хотя бы на двоечку. А то вельмі доўга. Так, што у нас па тэмпературы тут унутры? Мінус 4, дарэчы, халадзільнік працуе. Нягледзячы на тое, што батарэйк няма, пакуль працуе турбіна, у прынцыпе, няблага ахалоджваецца гэтая лакацыя. Так, у нас социально довольно неблагий у нас был, по-моему, мистер Синкер. Так, мистер Синкер, интеллектуал у нас. И попробуем с этим племем. Вы уже сходите, альбо что? Давайте попробуем погандлевать. Мистер Синкер, дякую велике. Яны продают качак. Муфала один. Мы можем им яск-бласка продать, коня нашага. Розныя наркотыкі ёсць. Гарбата. Блин, не то каб Psychic Insanity Lens. Ё-моё, дакладна, тут же ёсць псі здольнасці зараз. Я ўвогуле пра гэта... Цікава. Угу. Один часовы падвышэнне настроя. Что гэта такое? Атакуе у розум ворага па тыпу пры атаке, яшчэ ім накладвае на яго пашкоджанне ну, розуму яго. Дальнабойная нават. Ё-маё. Каштуе, конечно, гіганцкіх грошай, якіх у мяне нават ёсць, што цікава, на гэта псі-дзіду. Ні халера сабе. Ні халера сабе. Я могу псидидой атаковать ворогов на дистанции на гигантской. Не, давайте не так. Слейв не то же самое, что признеры. Вязняў можно типу брать? Блин, что ты... Ладно. Ладно, давайте попробуем. Почекайте-ка, а что... Типу, зараз я могу его статус ему изменить? Типу нельга? Так? Блин, мне подается уже поздно. Мне подается, я продебался. Я нешта не бачу, каб у меня была магчымасць переключить его на іншае, типу сказать, что ну, зараз ты быў тым самым будешь вязнем. Давайте яшчэ тады спальное место одно покладем. Блин, турму тады патрэбна уже будаваць. Калі вязень, то ўжо трэба ж структура нейкая, правильно? Давайте вось тут невялічкі радок зробім. Будзе пакой для вязня. Можна менш было яго зрабіць, вось такі. Я качку чуў. Так. Во, вось гэту штуку пабудуем. Гэта будзе у нас пакой для вязня. Для вязня вулічны такі пакуль. Мы потом тут увогуле жылы комплекс зробім з гэтага боку.
Гэта будзе у нас галоўная заля для адпачынку. А тут, ну, тут нейкая працоўная прастора, а тут у нас будзе якраз такі жылы комплекс. Праблема ў тым, што база ў мяне пакуль фігня поўная, каб вы разумелі. Тыпу, яна драўляная, пачнецца пажар, каб дам мне ўсяму. Ага, зразумеў канцэпт, як арыштоўваць. Добра. У любым выпадку я вось пакой гэта зраблю, таму што калі вязень, то ён жа, ну, будзе спрабаваць збегчы, калі яго так проста ў вольным пакоі пакінуць. Лепей няхай у сваім пакоі вязненскім і будзе. Можна будзе з ім размаўляць і дамаўляцца. Паглядзім. Дарэчы, гэта медычная. І можа, я магу пераназначыць, хто у нас для каланістаў. Блін, а можна яго неяк перанесці? Тыпу... вось, я магу прыбраць, што ён... Усё, во, атрымалася. Так. Яго хто-небудзь выратуе, не? З нашых? Альбо вы забілі на яго. Rescue. Вось. А што давайте па іншым праектам? Тое, што тут праект, як бы, просто скажу, што адбываецца, а тут навін такіх глобальных няма. Па агучцы, дан-да-дан, першы сезон, ён вось літаральна на гэтым тыдні пачынаецца агучка канкрэтна, таму што тэкст ужо ёсць усё, субтытры ёсць, па сутнасці я учора, як бы, ужо крыху рабілі. Вось, так што, ў прынцыпе, я думаю, на гэтым тыдні ў нас мы паспрабуем не настолькі доўга, як мы вельмі доўга рабілі папярэдні серыял «Самурай Чамплу», і будзем працаваць над гэтым, ну, спадзяюся, мы зробім хутчэй. Мы робім як па тыпу, як атрымаецца, вось, ну, у сэнсе па часе, вось, з націскам на якасць. Зараз паспрабуем, як бы, і тое, і другое адначасова зрабіць. Вось, я так разумею, размова была літаральна учора, і будзем пачынаць дзесьці на гэтым тыдні, калі я правільна ўсё зразумеў. У любым выпадку я ўжо пачаў трошкі падрыхтоўваць там па сваёй ролі, і, в прынцыпе, штосьці ды зробім. Вось, спадзяюся, не праз год. Першы сезон будзе. Я думаю, што насамрэч мы даволі з адэкватную колькасць часу падрыхтуем. Так, некалькі падзей адразу. Макперсон прыяднаўся да нас, проста прыяднаўся. Дзякуем вялікі. Макперсон, ты будзеш з намі, так? Joins. Так. Прыяднаўся да нашай калоніі, усё будзе з намі. Але пакуль сумны ходзіць. Так. Квест. Праз 2 дні. Квест на дапамогу. Тут чел збягае ад малпы, якая палюе на людзей. А ё-моё. Добра. Претарыянец, так. Блін, ён лідар фракцыі. Ён жадае схавацца ад гэтай малпы ў нас часова. І мы можам нават сабе тытул атрымаць. Тыпу, яшчэ адна агучка дан-да-дана? Ну, мы не рабілі ніводнай агучкі дан-да-дана, мы будзем рабіць сваю. Я, дарэчы, не ведаў, што ёсць. Ну, я не бачыў. Калі мы запланавалі гэта, мы не бачылі агучкі дан-да-дана, таму... Ну, мы зробім яшчэ, будзе яшчэ адна. Чаму бы не? Ось. Мы не такая каманда вельмі хуткая, вось. Мы робім як робім, і, ну, калі добра атрымаецца, добра. Вось, нам проста хацелася бы агучыць дан-да-дан. Ну, вось такая выснова. І зробім як зробім. Вось. Проста я рэальна, я, можа... Сапраўды ёсць першы ўжо, так? Я проста, можа, прапусціў гэты момант. Я бачыў, што была песня агучана. Ну, по типу кавер был. По-моему. По-моему, был. Дайте-ка, гляну. Так, ну, як мінімум... Добра, тут не бачу. Не беля. Зараз гляджу.
Што у нас крайне цікаве? Дык, па-мойму, Орел неяк да гэтага самага, да песні далучы не мае. Так, на гэтым самым, на Нібелі няма. Скрынка. Блин, а чаму я мне Блин, скрынка у мяне... Чамусьці у мяне вельмі дрэнна шукаецца скрынка, нягледзячы на тое, што я на яе заходзіў шмат разоў. Чаму? То бок, ну, ведаеце, ты пачынаеш уводзіць сайт, і ён як бы правільна я ўвожу яго. Чаму я не шукаю яго? Кожны раз праблема. Блин, не атрымліваецца. На Нібелі ўжо другі сезон. На Нібелі? Зараз яшчэ раз іду на Нібел. Уводжу дан, нічога не знойдзена. Пошук не знаходзіць у мяне. Зараз у меня спіс адчыніцца. Гляджу. Джуджитсу Кайзен бачу. Вось, дакладна, дан-дан-дан. Вось, бачу. Ну так, агучка ёсць. Сапраўды. Першы сезон дакладна ёсць. Ну, будзе яшчэ адна тады. Я не думаю, што мы нас гэта спыніць, таму што мы займаемся ў першую чаргу як хобі, мы на гэтым не зарабляем ні халеры. Вось. Вось, так што мы ўсё роўно будзем рабіць. Мы яшчэ і павольныя, капец. Так што... Ну, пакуль не натрэніраваліся гэта рабіць хутка. У нас даволі доўга. На Самурая Чамплу... Ну, скажем так, пакрыху вучымся. Пошук героў, відаць, працуе на кавалках слова. Ну, можа быць. Таму што, ну, я праз пошук вось зараз пашукаў. Там на галоўным сайце, на галоўнай старонцы як бы шукаю нармальна. Вось, а вось у пошуке не знайшло мне дан-дан. Я літаральна толькі што правяраў. Вось, што я? Ну дык вось, з Самураем Чамплу што было? У нас было ўдзельнічала ў агучцы каля 20 чалавек, і, ну, ніхто з нас не з'яўляецца... Шмат доўга гэтым не займаецца. Это літаральна, па сутнасці, вось зараз толькі мы пачалі, і гэта, можна сказаць, шмат для каго гэта першы праект такі. Вось, зараз ужо думкі, ну, па тыпу, з'явіліся пэўныя думкі, як гэта палепшыць, як паскорыць працэс. Вось, і таму над гэтым мы працуем, як бы, над паляпшэннем. Так, дайце-ка мне момант. Яшчэ адзін ложак зробім. Гэта у нас будзе для вязняў. Нам уже не патрэбна, як бы, для вязняў, так? Гэта ўвогуле можна прыбраць. Так, гэта паложкі для каланістаў. Давайте з медычнай яго пераробім. Мы зробім два пакоі. Адзін для лячэння, другі для якраз такі... Ну, давайте на 4, у прынцыпе, у нас раз, два, 3. Ну, так. Пакуль мінімальныя такія максімальна сціплыя пакоі. І яшчэ адзін ложак. Вось так. Як наша суполка завецца, маўлярня. Я не вяду праект, я толькі агучваю, дапамагаю. О, пачакайце-ка, ты хто такая? Вось, я як бы не вядучы праекта, праект вядзе Мармоль. Вось, калі бачылі, ён стрыміў нават пэўны час. Вось, ну, недоўга. Уже даўно, можа, хутчэй за ўсё вы нават не ведаеце, гэта было, можа, гады. Рулетка. Блин, пачакайце-ка, давайте я ўжо расказваю. Так, карацей, маўлярня, вось, Patreon павінен быць у... Ну, увогуле, праекты павінны быць у мяне проста ў апісанні профіля, то бок на Твічы вы можете паглядзець. Там спасылачка на Patreon маўлярні, спасылачка на выкладзены Самурай Чамплу, ну і далей Мармоль мог бы яшчэ сказаць пра от таксі, які ён зрабіў там літаральна ў 2 там чалавекі. Вось, і зараз вось якраз такі пашыраемся, карацей, спрабуем розна. Вось, а зараз будзе рулетка. Тут толькі невядомы персонаж, які ў процівагазе ходзіць, пацыент. Цікава. Гэта яна якраз такі у нас. А мы квест прынялі? Я нешта, блин... Квест я прыняў? Не прыняў. Давайте прымем квест. Хто у нас будзе прымаць гэты квест? Давайте містер Сінкер. І з-за таго, што ён зайздросціць, ён бы жадаў, каб яго тытул вельмі паважалі.
Ён можа адмовіцца есці больш простую ежу. Не, ведаеце, што праблема мне зараз толькі з'явіцца. Гэта проста госць. Добра, добра. Давайте зараз будзе рулетачка у нас. А на заўтра круцім гульню. Зараз все будем. Так. Блин, реклама гэтая паўсюль, блин, панадкрывалася. Я переключаю вам сцену. Ось наша рулетка. Зараз я, як звычайна, беру сабе знешні выгляд, а то мне не падабаецца, каб яно ўсё стандартнае было. Вось гэта давайте. Так, забираю у нас з нашага галасавання ўсё. Ёсць. Дадаем у спіс. Хуценька выкидываю наши каапы, таму што каапы доўга рыхтаваць, трэба дамаўляцца з людзьмі, гэта займае час, таму мы іх выкидываем, яны перамогуць толькі ў топ-1. Рулетка, як заўсёды, гэта рулетка, яна, скажем так, была дадатковай і часовай штукай, але яна ў выніку стала, па сутнасці, рэгулярнай, як бы нікуды не сыходзіць. У прынцыпе, ўсё падабаецца з ёй. Так, у нас ёсць вось наш спіс. Здаецца, ўсё, анекдот там дзесьці былі. Былі дайсы яшчэ, і анекдот, вось анекдот бачу. Дайсы, якія у Якамаса. Хутчэй за ўсё, хутка іх варта... Я абяцаў, што праз паўгады я ў любым выпадку іх выдалю, але, падаецца, ўжо, як бы час прайшоў, трэба і выдаляць. Можа быць, сёння і выдалю. Так, добра. Наш спіс, Готика 1 ўсё яшчэ застаецца ў спісе. Можа быць, я ўсё, калі яна выпадзе яшчэ раз, я ўсё яшчэ просто патрачу больш часу на яе, таму што з ёй яшчэ пытанне. Добренька, давайте, у прынцыпе, з Готикай разбярэмся, калі выпадзе, то буду разбірацца. Паляцелі. На заўтра у нас Valiant Hearts The Great War. Гэта квест, адвенчура такая. У асноўным яна расказвае падзеі першай сусветнай. Яна насамрэч, яна адначасова такая лёгкая і ў той жа самы момант вельмі сумная. Яна змешвае адначасова такі, як быццам бы комікс і ну, як бы і коміксную такую, як бы момант такого, ведаеце, пры гэтым комікса карыкатуры, хутчэй за ўсё. Гэта такая карыкатура на вайну, пры гэтым сумная даволі. Вось. Яна даволі кайфовая, я не прайшоў яе, я трошкі гуляў яе раней. Яна ў мяне дзесьці была. Так, добра. Valiant Hearts тады у нас перамагае, давайте дадам у нас у спіс пераможцаў. Яна расказвае паралельныя, Valiant Hearts расказвае паралельныя гісторыі некалькіх персанажаў падчас першай сусветнай, і пры гэтым, ну, некаторыя з іх на па розныя бакі барыкад. Вось. Карацей, пабачыце далей. Далей ўжо спойлеры сюжэтныя. Колькі балаў было? Зараз і вызначым. Дайце-ка я запішу, я пачну записываць, як мінімум. Так. Зараз я записываю, вось на наша Valiant Hearts. Колькі яе балаў было? 16 000 на ёй. Даволі шмат. Так, сёння у нас 18-е. Зараз я дату яшчэ адаб'ю тут. Ёсць. Усё на месцы. Я вам спіс зараз абнаўлю таксама. Ёсць, гэта таксама на месцы. І, ну, ўсё тады атрымліваецца. Давайте-ка. Так, зараз сцену переключыць. Оп. Давайте далей нашу калонію. Завтра будем гуляць у адвенчуру. На жаль, трейлераў паказваць... Блин, я задзеўбуся трейлеры паказваць на гэтым тыдні. Вось, яна даволі файная. Я вельмі раю вам пагуляць. Яна трошкі такая, ведаеце, інтымная. Ну, то бок, гэта не тое, што хочацца вельмі па тыпу абмяркоўваць асабіста, ну, па тыпу з бэкграундам бягучым, так?
Вось, але яна цікавая ўсё роўна. Яна не настолькі цяжкая, наколькі можна падумаць, каму не хочацца гэтай тэмы ўвогуле. Але калі не падабаецца, я разумею, чаму. Ну, тыпу, як бы усе людзі. Так, на працяг можна скарочаную назву скарыстаць. Просто Valiant Hearts, ці лепей пакінуць старую. Лепей пакінуць старую, прасцей арыентавацца. Тыпу, тады яна дакладна я магу па адной і той же назве заўсёды шукаць. У прынцыпе, хаця, ведаеш што, Пурбай? Не, можаш запакідаць Valiant Hearts, просто Valiant Hearts, і нармальна. Ось, я можа потым пераназаву просто ўсё ў мяне разам, адразу на Valiant Hearts, просто каб не было неабходнасці полностью ўсё назву ўводзіць кожны раз. Так, это у нас будзе адзін ложак, мы зробім медычны, другі ложак мы зробім для вязняў. І таксама медычны. Адразу на 2500 на Valiant Hearts. Дзякуй вялікі. Так. Яна там яшчэ не сышла. Давайте прозмолю. РВДак, што з табой? У тебя настрой нейкі дрэнны, альбо што я не магу зразумець? Так, гэта ўсё ў парадку. Што з ёй не так? Чаму яна жоўтенькім нейкім падсвечана? Настрой даволі высокі. Невелічкі боль. Угу. Добра. Давайте пахандлюем гэтым. Дзяўчыны, карацей, бегае ў процівагазе з вінтоўкай каля нашай хаты. Чым яна можа гандляваць? Кампаненты прадае. Гэта даволі карысны ресурс і абмежаваны даволі ў колькасці. Трэба яго будзе яшчэ здабываць. Пакуль я яго... Мне не праблема гэта, таму я не буду яго кранаць. Яна бурку яшчэ можа прадаць нам, але мы яе набываць таксама не будзем. Медикаменты мы ў парадку таксама паем. Не, ведаеце, што не. Не будзе больш. Дзякую вялікі. Макперсон, што з табой не так? Ты ўсё яшчэ ў вельмі дрэнным настроі, так? Угу. Ага, у яго шлях, яго рэлігія. Угу. Яго канфлікт, рэлігійны канфлікт з намі зараз. Трошкі. У Макперсона, што ў яго, сэнс яго рэлігія? Ён звычайны чалавек, без ніякіх асаблівасцяў. Ну, бейслайнеры, добра. Ты у нас путь спіритуалізма. У чым ты? Ён гэта рэйдеры і любителі цемры. Ага. Добра. Шлях спіритуалізма. Рэйдеры, начныя рэйдеры. Не падабаецца звычайнае святло. Яму будзе вельмі дыскамфортна з намі. Добра. А давайте яго... Мы же можем яго пераконваць на сваю, так? Містер Сінкер, ты дастаткова пераканаўчы? Ты можаш яго... Мы можем змяняць па тыпу чалавеку, які проста намі жыве, яго рэлігію? Противогаз набыць? Мне падаецца, нельга. Рагана, правер. Противогаз можна набыць? Мне падаецца, нельга. Яно адсутнічае. Так, адсутнічае. Яна свой противогаз нікому не прадае. Макферсон будзе незадаволены даволі пэўны час. Давайте расклад яшчэ дадзім яму. Няхай працуе. І рэкрэацыя ў яго час таксама будзе назначаны. Цудоўна. Не збіраешся спаць ісці? Падаецца... О, яшчэ... Яны... Гэтае племя нам падарункі ўсё пакідае і пакідае. Чмурэнна, конечно. Яно нам не патрэбна? Макферсон, што з табой не так? Усё, паляцеў. Ляснуўся, карацей, Макферсон. А Люцик усё не спакойваецца. Кота носіць. Маральны гід нашаму назначыць. О, дакладна, я ўзгадываю гэта. Гэта я ідэалогія трошачкі памятаю. Так, дзе наша ідэалогія? Так, не тое.
Во, вось гэта. Ролі. А як гэта назначаць? По-моему, яно як квест само з'яўляецца. Я просто вось яго назначыў у нас. Сацыяльны статус, сацыяльны. О, назначыць роль. Няма алтара. Добра, зразумеў. Зразумеў. Трэба алтар, карацей, нешта месца якраз такі пакрыху абазначыць наше рытуальнае як бы месца. Окей, пакуль не актуальна, мы гэтым займацца не будзем. Фігня гэта. То яго па здароўю. У прынцыпе, усе парэзы і ўдары, у прынцыпе, пакрыху вяртаюцца, ён у парадак прыходзіць. О, нарэшце, містер Сінкер нарэшце пайшоў займацца навукай. Вось. І раз ужо у нас такая справа, давайте будаўніцтвам трошкі займемся. Калідоры ў 2, у шырыню 2, мне падаецца, няма сэнсу рабіць. Давайте у адзінку будем рабіць, карацей, вось такое. Невялічкія пакоі мусім зробім. Вось так. І вось так. Это у нас будзе невялічкі жылы комплекс. Пакуль закрыем яго. І тут дзверы паставім. Стальная дверь. У сэнсе, якія стальныя дзверы? Ладно, пачакаем, пакуль яны дрэва здабудуць, таму што яны ўсё роўна яго здабудуць, пакуль будуць гэта будаваць. Для змены ролі. Добра. Зараз базово просто. Место для медитации, для шлюбу. Так, яшчэ раз. Architecture. Здесь я згубіў уже паведамленне. Вось, Ideology, вось оно. Ритуальное место. Няхай будзе вось тут. Хоць светла. Змяніць роль. Давайте назначым. Містер Сінкер у нас будзе ідэолагам наш. Оп. Угу. Ёсць. Арыгана у нас... Злобная альпака. Осторожно. У нас, по-перше, один персонаж прихворел. А по-другое... Варьятская альпака. Где варьятская альпака? Боевая альпака. Вось она. Нападаю. Полявание. Зараз подойдем, хутчэй за ўсё. Боевую стойку станем, не? Зараз они там роли будут змяняць. Адбываецца рытуал перадачы ролі. Маральным гідам стане містер Сінкер. Нам бы няблага яшчэ лідара назваць. Пытанне яшчэ хто з нас будзе. Таму што у ідэале, у нас ёсць РВД, які ваяр. Вось. Але ў нас усе, па сутнасці, Макферсон. Макферсона лідарам рабіць, калі ён іншай ідэалогіі, такое сабе, мне падаецца, правильно? Так што пачакаем. Так. Ё-маё. Арыгана. У бойку. Клятая альпака. Так. Містер Сінкер. А чаму містер Сінкер пашкоджаны? Што з здароўем не так? Ага, ён прастыў. Так, давайте гэта медычную койку зробім. Для каланістаў таксама. Арыгана, ты сама рады даш? Не? Альпака ў поўным парадку. Так. Хто у нас ваяр яшчэ? Містер Сінкер. Не, гэта з лукам. РВД. Супер ваяр. Драфт. Бягі сюды. Дапамагай Арыгане. Оп. Застанілі Арыгану. Так, альпака. Ёсць, прастрэлілі ашалёную альпаку. Арыгана атрымала шмат траўм. Здымаем іх з драфта. Я думаў, так дасць рады. Не, насамрэч не. Альпака завярацела, падумаў, гэта я нарэшце сышоў з глузду. Не, гэта не ты. Гэта іншая альпака. Нейкая. Арыгана, ты як? Траўмы. Угу. Тут нормально так.
Радуе, што няма, ну так, карацей, трошкі сінякі, але жыць можна. Гэта лідар фракцыі нейкай помер. Змянілі роль, гэта таксама няхай будзе. Яна сама не б'е кулакамі. Ага. Раней жа была бліжняя атака по типу зброі. Неважна, ну, калі ты просто атакаваць паставіў, яна будзе атакаваць. А зараз можна па типу даць адначасовую дальнабойную зброю і бліжняга бою, не? Гэта працуе так? Просто раней нельга было дакладна. Так, добра, яе трошки перавязалі. Рэгана у нас у парадак прыходзіць. Файна мець 2 лекараў. Давайте яшчэ ложак. Нам ложкаў спатрэбіцца даволі шмат. І сцены. Так, пачакайце, ложкі ж не гэты самыя, спадзяюся. Не каменныя нейкія там, не? Не жалезныя? Дзякуй Богу. Так, структуры. Структуры, дзверы. Усё яшчэ не магу рабіць драўляныя дзверы. Мне ўжо так дрэваў не хапае. На хвілінку пайшла папрацаваць, цябе паламалі. Дык як у рэальным жыцці. Так, дзе наша праца? Загады, калі ласка. Зробіце ўсё гэтае дрэва. Яно перашкаджае, і плюс яшчэ нам патрэбна з чагосьці будаваць, у нас дрэва скончылася. Я думаю, нават пашырыць гэтую зону. Вось так. Трошкі вызвалі тэрыторыю навокал дома. А то гэтае дрэва мяне пужае. Маральны хіт у нас зараз хварэе, таму я бы потым гэтым займаўся, вось яго. Маліцца за здароўе. Окей. Рэгана, на жаль, у нас нават ложкаў вольных няма на ўсё. Так, тут імунітэт падвышаецца. Цудоўна. Тут ад хваробы зараз. Звычайная прастуда проста, нічога такога. Але нават за гэтага яны злегло 2 персонажа ўжо ўвогуле. Канвертацыю я пачну, але я пачакаю. Хаця бы там выспацца ім. Альбо хоць трошкі ад прастуды прайсці, таму што гэта нейкая фігня. Можа месца для ежы ім яшчэ падрыхтаваць. Я збіраюся гэта агульнай зале ўвогуле зрабіць, вось гэта левую частку, але гэта на потым. Так, зноў пакрыху ад хваробы імунітэт атрымліваем. Яны ж не памруць ад проста звычайнай прастуды, правильно? Ну, проста з іншымі хваробамі, нейкай там чумой альбо чым яшчэ. Яны, калі вось гэтая штука, хвароба сама распаўсюджваецца хутчэй, чым імунітэт будуецца, гэта, канешне, задніца поўная пачынаецца. Усё. Містер Сінкер проста ходзіць у псіхатычным стане. Ну, цудоўна. Сплошныя псіхапаты ў нас нейкія. Дальше, што цікава, Макферсон у нас нешта не назначаецца. Давайте няхай падбярэ каму-небудзь. Three Blessings атрымаў сабе персонажа. Так не бачу яго ў чаце ўжо пэўны час.
Мне падаецца, даволі даўно было апошняе паведамленне. Так, одно паведамленне было. Давайте пералінкуем. На яск бласка. Яска бласка таксама нешта не бачна. Яшчэ одна арыгана, не. Future Tribute, ты сабе персонажа атрымаў. Вось, ты будзеш у нас гэтым лекарам, які прыйшоў у нашу калонію з іншай ідэалогіяй. Як жа шмат набудаваць? А давайте паскорым. Пакуль усё прыйдзе ў сябе. Дзе містер Сінкер? Ходзіць. Ходзіць проста па вуліцы. Нічога не робіць. Пачакайце-ка. А чаму? А, ён высыпаецца, таму што хварэе. Зразумеў. Пачуваю. Так. Future Tribute прыходзіць у сябе. Блин, нормально такие медикаменты идут на простенькую хворобу. Я ж просто спадзяюся, реально от простуды ж яны не паміраюць, правильно? Такой фігні не будзе. Факт у тым, што у вас павінна імунітэт расці хутчэй, чым хвароба. Просто раней гэта было, ну, там пры сур'ёзных хваробах гэта смерць, заражэнне крыві, напрыклад. Вам патрэбна, каб імунітэт абавязкова дабіўся да 100% да таго, як сама хвароба давяраецца. Зараз я не ўпэўнены. Ну, тыпу, гэта вельмі нізка, я сумняваюся, што ад прастуды можна памерці. Вось. Але імунітэт расце, ну, прыкладна з той же самай... то бок нават ад прастуды можна памерці. А ё-моё, то бок у мяне літаральна два персонажа, якія літаральна на грані смерці зараз. Містер Сінкер. Містер Сінкер яшчэ нормально. Добра, ладно. Это так вельмі хутенько у меня два персонажа улететь. Драна переносишь насморк. Ну, ты не хварэешь на насморк. Тебе альпака покусала. Остатнім у тебе ўсё ў парадку. Так, структуры можем двери паспрабаваць зноў драўляныя панарабіць. А, блин, мы выпадкова... А ё-моё, я не заўважыў. Реально. Упс. Дзякуй вялікі за назіранне. Я нешта не заўважыў гэтага моманта. Так, яшчэ у нас гандлем. Мы, блин, забудавалі просто людзей. Орел? Дзе Орел? Не, Орел не Орел, там іншая альпака ляснулася. Орел там сабе, мне падаецца, спакойна жыве. Дзе Орел? О, Орел усё яшчэ ў парадку. Ходзіць сабе, адпачывае. Так, прызямліўся груз. Цудоўна, забіраем это ўсё. Усё ў хату. Цудоўна. Што у нас яшчэ? Гэта гандляры прыехалі. З ім бы добра было б паразмаўляць, але містер Сінкер не здольны зараз. Так, а Future ему бы лепей адпачыць. Таму што зноў жа мы змагаемся з прастудай, вельмі моцна распаўсюджваецца. Цяпер будзеш ператвараць воду ў сідар, дык гэта ж не рана яшчэ, рана. Пераўтварым. Да такіх цудаў яшчэ трэніравацца і трэніравацца. Дарэчы, станцыя дзесьці была ж на... У нас ужо ёсць гэтая... Карацей, там з капсулы прыляцела Ворд. Ворд гэта па тыпу хмель, ну, ужо у працэсе абражэння. Так, дзе ён там? Дзе ён высадзіўся? Ужо забралі ўвесь, альбо што? Куды ён падзеўся? Вось он. І яго якраз такі мы можам потым зварыць. Просто мы не ўмеем піва варыць. Яшчэ, па-моему, такой тэхналогіі у нас няма. Сідра не будзе, піва будзе. Так, што у нас? Ну, мы по тыпу трошкі наперадзе наш імунітэт ідзе. Трошкі наперадзе, але вельмі блізка. Вельмі неўдала. Містер Сінкер усё яшчэ ходзіць проста па вуліцы і трошкі лясаецца. Дзякуй Богу, яму таксама яго імунітэт. У яго імунітэт, дарэчы, вельмі хутка развіваецца. Нягледзячы на тое, што нічога для гэтага не робіць. Ён нават не адпачывае. Але імунітэт наперадзе.
Добра, ён трошки прыйшоў у сябе і пойдзе адпачываць зараз. Пры адпачынку я спадзяюся... О, пачакай-ка. Ён вылечыўся, што ли? А, ён есці пайшоў, добра. Зробім потым сабе месца для адпачынку для ежы. Але гэта на потым. Мне падаецца, у ложку у яго хвароба развіваецца нават яшчэ хутчэй. На Z можна шукаць. Окей, добра, гэтага я нават не ведаў. Якія магчымасці ў гульні ёсць. Нешта так сабе ў нас по імунітэту. Ну, тыпу, яны лечаць адзін аднаго ад этой хваробы, але імунітэт не той, каб значна хутчэй паскараўся, ну, то бок, не, падаецца ўсё ж такі паскорана. Цікава. Блін, неяк мы роўненька вельмі ідзем, мне не падабаецца. Рызыкуем. А, молиться. Докладно, добре. Ладно. Тільки самому собі помолитися нельзя. Не допоможе. У нашому випадку не допоможе. Два хворих чоловіки, гэта сам ідеолог наш і чел з іншої ідеології. Ось така штука. Так що гэта не допоможе. У рейди ти віриш, так, не підходить. Почекай-ка. Я Бласк, ти куди пішов? У сенсі. У сенсі ти по краху почав це ходити. О, тут шиншила мертвая меньше за день. Давайте заберем себе. Валяется просто так без дела. Наша справа вельми корыстная. Усіх шиншилок собрать на мапе. Так, это уже старый. 3 дні. Мне пытается не вельми удало. Ладно. Когда отрымается, то отрымается. Так, что я ожидал? Что я ожидал? Я ожидал... По сутности, нам бы оборону некую побудовать. Экзотичные товары нас не цікавить зараз. Не дать коню збегчы. Конь нам яшчэ спатрэбіцца. Але у нас загородки ніякай няма, так само. Блин, загородку будовать зараз так само не вельмі час. А можна яго неяк яска баласка гэта пераканаць, каб ён не збягаў ад нас? Ну, он сказал, что по типу, ён сыдзе, карацей, хутенька. Насамрэч нікуды не збіраецца. Яск баласку ўсё яшчэ з намі. Можа, уже пераканаў хто? Побудуць трейдинг спот? Не, халяра з ім. Я бы загон у любому выпадку зрабіў бы. Это у любому выпадку карысна. Можна зону. Так. Добра. Фьючер, у тебя настрой развалился. Колупаешь мистера Синкера, пакуль той хварэе. Настрой не аб чым. Выглядае так, што ўсе жывыя застануцца, як мінімум, пасля гэтай хваробы. Будзе як у цыве, канкрэтна на які момант. Так, это уже не вельмі актуальна. Прыйшоў у сябе фьючер. Усё нормально. Адчуваем. Імунітэт вышэй, развіваецца таксама хутчэй. Мне падавалася, што імунітэт не толькі... Мне падавалася, што развіваючыся імунітэт... Узгадаў, калі імунітэт разаб'ецца на 100%, то тады пачне хваробу перамагаць ужо. Я ўзгадаў, як гэта працуе.
То бок, па сутнасці, мы пакуль нават, вось яна зараз хвароба гэта на 88% развітая, імунітэт наперадзе, і толькі калі ён дабярэцца да 100, тады хвароба пачне спадаць, а так? Ну, пра абарону так, будзе позна. Варвары зараз набягуць і нам кабзда. Блин, неяк слабенько, конечно, мы даем раду там. Мы голодаем яшчэ. Што? У сэнсе мы голодаем? Арыгана Кляловская, у нас мясо скончылася, трэба на паляванне ісці. Каго бы нам так папаляваць, хто нам не накідае потым за гэта? Прыйдзецца альпак забіваць, убачце. На бумалуп я не полезу. Я жыць жадаю. Пантера гэта ўжо мёртвая 3 дні, яна не свежая зусім. Это такая... Тут живое что-нибудь есть? Черепашка, 4 дни мертвая. О, железо. Давайте дозволим, каб носили. Что-нибудь. Мы бачили, ой, стайка альпак. Ось, это альпака, тебе не пощастило. Нам потрібно м'ясо. Ягоды. А, так ладно, блин, нешта я переключаюся і забываюся, што гэта опція ўвогуле. Так. Вось гэта, вось гэта. О, вось тут... Блин. Это ж павінна аўтаматычна збірацца само. Яно ўжо вырасла? Так, яно ўжо ўсё вырасла. А чаму яно не збіраецца? У нас тут бульбашка вырасла ўвесь гэты час. А што, у сэнсе? Бульба? Няўжо нам патрэбны хтосьці, хто тыпу гэтым займаецца, у нас рук не хапае просто. Гроу, містер... Не, пачакайце, людзей хапае. Чым яны ўсе займаюцца тады? Весь гэты час. Я так разумею, просто рук не хапае. Ну, тыпу, на тое, каб усімі усё заткнуць. Хварэюць. Ну, вось падаецца так. Чмурэлі. Купить, хварыць, падымайцеся. Арыгана, дарэчы, чаму тебе... А, ты у нас по типу майстер по паляванню, так? Так, правильно? А, у нас тут два майстра по паляванню. Роведанка і Арыгана, абодва палююць, добра. Пачакайце, яна два стрэлы зрабіла, ўжо забіла, альбо што? Альбо перадумала просто. О, бульбачка. Просто конец працоўнага дня. Яна... Уяўляеце сабе паляўнічага, які такі. Я бачу стаю альпак, на якіх я збіраюся паляваць. Зраблю-ка я два стрэлы і такі, о, блин, на гадзіннічак паглядзеў, час скончыўся, пайду-ка я дадому. В прынцыпе, ўсё, змена скончылася, працоўны дзень канец, усё. Хопіць. Так, добра. Бульбачка пайшла, у нас ёсць ежа, не праблема. Просто няма было каму сабраць. Вось і ўсё. Это можно прибрать увогуле ўсё. Гэта прибрать. Гэта зрэзаць, а то што у нас тут раслінкі нейкія невядомыя. Опа! Пантера палюе на фьючербайт. Так, фьючербайт. Драфт. Збягай. Арыгана, РВДАК і містер Сінкер. Усе ў драфт. І выбегайце вы сюды. Вы же дотягнетеся, так? Яны старалі пачнуць? Так, пачалі. Добра. Фьючербайт бегі ў хату. У цябе няма зброя. Ён фьючербайт просто... Фьючер... Які фьючербайт? Выбачайся, фьючер трибют. Вось, зброі няма проста ніякай. І ён не будзе займацца ваеннай справай увогуле. Так. Мы дрэва падпалілі. Цудоўна. Пантера напала на РВДАКа. Мы подпалили... Мы подпалили РВДАКа.
Арыгана боится ж агня. Навошта я гэты лук узяў? Так, ёсць. Арвыдак, падаецца, да вады пабег, так? Адразу. Так, усе з драфта здымаюцца. Аргана боится агня, і таму тушыць нічога не будзе. Але гэта самая хреновая ідэя, карыстацца лукам, які запальваючымі стрэламі на локацыі, на якой толькі дрэва паўсюль ёсць. А вы тушыць гэта будзеце? Альбо вы дачакаецесь, пакуль ён дойдзе да хаты? О-оу. Помста пантеры. Так, дык пантера уже мертвая. Какая помста? Так. О, дождь пачаўся. О, дзякуй Богу. Дзякуй табе, Рэнді Рэндам, за тое, што ты зараз патушыў мне полумя. Нормально так. Усё ў парадку. З'явіўся квест. Так, а што у нас са здароўем? Так. Хвароба. Усё, імунітэт з'явіўся, цудоўна. У аднаго персонажа, у Ірвыдака трошкі траўмы ёсць. Фьючер Триб'ют таксама мае імунітэт. Цудоўненька, мы ўсё, мы ў парадку будем. Тушай толькі ў дамашняй зоне. Так, я ўжо зразумеў, проста што гэтая зона была даволі доўгая. Доўгая, далёкая. Так, вы хто у нас? Падарожнікі. Містер Сінкер у нас вольны, давайте. Ім патрэбна дапамога. А медыкаментаў у мяне абмежавана, у мяне 14 толькі засталося. Не падыдзе. Не буду даваць. Вось, ім патрэбна... Блин, ім патрэбна дапамога. А мои люди жадают как раз таки делиться. Давайте настрой поднимем. Я еще ж таки, это может самый простой способ, как поднять настрой. Отдадим им незнакомцам, отдадим, ну, этим подорожникам, этим дадим медикаменты. Доброго тебе дня, Фьючер Триб'ют. Так, добре. Поделились уже, все. Настрой подвысился, до речі. Давайте поглядим по настрою у нас. Серьезный боль подобается. Допомогли. То мы там не допомогли в одним випадку, але допомогли в іншому. І у виніку, якби воно плюс на мінус, мінус на плюс, там ось, короче, воно виходить у плюс у виніку. Що ж таке? Вигляд святара. Ну, на жаль, нема у нас для этого. Містер Сінкер ждав би апрануться як святар нашої релігії, ідеорелігії. Ну, ось. І, на жаль, у нас такого випадку просто нема. Так. Ведаеце што? Зараз мы можам, у прынцыпе, назначыць асабістыя пакоі. Мы просто разбяром гэтыя ложкі. Гэта будзе першы. Рвыдак, калі прыйдзе ў сябе, ён просто паселіцца ў адным з вольных ложкаў, якія ёсць зараз у пакоях. Вось гэта будзе падвышаць ім настрой, трошкі бы лепей высыпацца ўсе будуць. Пакой вельмі простенькі, але хоць штосьці. Містер Сінкер уначы пайшоў нечым займацца. Вырашыў хавацца ў пакоі. А мы развалім табе гэта самае. А, я могу перанесці іх ложкі, замест таго, каб будаваць новае. Ну ладно, ўжо позна. Прадзёбаўся трошкі.
Так, вось гэта ўсё можна, ў прынцыпе, яны паспалі, можна ўсё разбурыць. Як у нас тут? У халадзільнікі -5, -6. У выніку, не гледзячы на тое, што адсутнічае батарэя, дзякуючы вось гэтай турбіне у нас ўсё ж такі падтрымліваецца ўзровень нармальнай даволі электрычнасці. Батарейка ўсё яшчэ не даследавана. Каб вы разумелі, мы ўсё яшчэ не даследавалі батарэйку, там ледзь-ледзь разабраліся, як яна працуе. Новыя ложкі яны сабе абяруць, калі будзе момант. А вы будете паспяваць? Блин, нават простую ежу. Давайте дададзім яшчэ одну штуку, по типу файную ежу будзе гатаваць. Дарэчы. Яна больш эфектыўна. Не больш эфектыўна, падаецца. За один заход можна адразу шмат прыгатаваць, каб хутчэй гатавалі. Ну, пакуль нам гэта не актуальна. Добрую ежу. Ні водны з каланістаў добрую ежу нам гатаваць не можа. Цудоўна. Ладно. Ох, колькі ж мы бульбы сабралі, вы глядзіце. Рейд. Да ё-моё. Рейд, у вас один толькі чел? А ты што? Як ты выглядаеш? Што з ім не так? Ён нейкі зменены. Ітакін. Ітакіны гэта нашадкі каланістаў, якіх генамадыфікавалі, каб яны добра выжывалі на вельмі халодных планетах. Іх вялікі памер і поўсць дапамагаюць ім перажываць замёрзшыя асяроддзя, і у іх унікальная здольнасць, каб размаўляць голасам і псіхічна з жывёламі. Яны не хуткія, не энергічныя, альбо трапныя, але яны будуць працягваць усё яшчэ ісці, калі іншыя ўжо бы упалі значна раней. Здольнасць размова з жывёламі, выклікаць жывёл на сабе дапамогу. Окей. На некалькі гадзін можа прызваць сабе жывёлак на свой бок. Так, давайте-ка тады, раз такая справа, мы будзем супраць яго змагацца. Ён толькі адзін, мы не будзем зараз расцягваць гэта тады ў часе. Мы пойдзем і адразу нападзем на яго. Вось так. Ты можаш, у прынцыпе, не драфтацца ўвогуле, таму што не будзеш змагацца. А чаму? Драфт. Містер Сінкер, містер Сінкер, на жаль, у сваім дрэнным настроі ён схаваўся пакой, не жадае нічога выходзіць увогуле на вуліцу. Праблемка. Ну ладно, тады падкрадземся да яго і двума персонажамі будзем атакаваць, таму што больш не будзе. Так, у нас две стрельбы есть. Ну, там револьверы и стрельба. Опа. Ужо трапляе. Добра. Что у яго со здоровьем? Подстрелили. Кроў не цячэ. Усё яшчэ ён далёка і ўсё... Чамусь ён на нас не накидывается. Дзе здзюлена? Я думал, что зараз атака пачнецца адразу. Так. Он подбирается и бежит до нас. Кидається на Орегану. Мы трошки его подстрелили и запаволили. И он еще бьется за Ореганой. Покуль не нанес ей травму, так? Еще у парадку. Протягиваем настреливать. Орегану вырубили. А ты можешь трапить со стрельбой, РВД? Ты же майстер там стрельбы. Аргана упаўзае, адсюль прыйшла ў сябе і пакрыху паўзе. Добра, мы застрэлілі яго. Цудобна. У яго было з сабой трошкі срэбра і біта. Гэта не вельмі важна. Так.
Аргана, вы андрафтуся. Приходьте у сябе. А ты куды ты пабег, Рвыдак? Рвыдак, ты малайчынка, конечно, а Рыгане хто дапамагаць будзе? Что? Ратаваць Рыгану, давайте фьючер трибют отправим. Чамусь ожидаю сказать фьючербайт, не веду чаму. Фьючер трибют, калі ласка, дапамажэ Рыгане. А то Рыгана спрабавала сама прылезці дадому, але не вельмі атрымлівалася. Дарэчы, круто, тут раней персонажи не поўзалі па зямле, яны альбо вырубаліся, альбо не вырубалі. І Люцык усё яшчэ працягвае, у яго сёння, мне падаецца, на ўвесь дзень. Так, добра. Фьючер трибют аднёс Рыгану у ложак і... У прынцыпе, яна ў парадку, яна просто блин, яна атрымала сабе удар па назе, але яна, на жаль, не тое, каб ужо годы, разумееце? Добра, гэта бедня говорил. Рыгана пакрыху будзе прыходзіць у сябе, ужо, ў прынцыпе, яна... Рыгана, ў прынцыпе, ў парадку. Просто пашкоджана на правая нага. Ад болі яна вырубілася. Угу. Добра. Цудоўна. Ну, у калоніі ідзе няблага, ўсё ў парадку. Нам не хапае, канешне, больше бы людзей. І навесці нарэшце па тыпу у містера Сінкера, чаму я вот тебе такі нізкі настрой? Жадае вопратку, вось гэта. У жудасных бараках спіць. Ну, зараз ужо павінна гэта выправіцца. Стомленыя. Вось. Цудоўна, адпачывае. Павінна пакрыху выправіцца ў містера Сінкера, просто не пашчасціла. Так, пайшоў настрой, падымацца ўверх. Яму сна доўга не хапала, гэта асноўнае пакуль. І яму горача. Я бачу, ва ўсіх настрой будзе... Ва ўсіх зніжаны настрой, таму што ўсе спяць у гарачыні. Унутры у пакоях 34-35. Нам патрэбна, блин, кандыцыянеры паставіць. Давайте яшчэ кандыцыянеры. Працягнем дрот. І знізім тэмпературу выніку. Так. І вось так працягнем. Я выстаўлю кандыцыянер на вуліцу, і я ахалоджу ўсе гэтыя пакоі. Мне падаецца, раней ці пазней яны павінны ахалодзіцца. У ідэале калідор, канешне, гэта ахалодзіць, але я пачну з пакойнейкага аднаго. Давайте, можа, дарэчы... Так. Я ахалоджу адзін са шпітальных, ну, са шпіталей нашых ложкаў. Дарэчы, шпіталі можна было бы агульны адзін зарабіць. Ну да ладно. Я буду пакрыху ўжо скончваць, бо планы, не гледзячы на тое, што працоўныя дні як гэта, у меня в отпуск, так? Але ўсё роўна планаў як бы хапае, і таго, што рабіць, як бы таксама хапае. У першую чаргу буду займацца перакладам, але хапае яшчэ і іншых спраў. Ну вось. Не гледзячы на тое, што я яшчэ і затрымаўся ж, я ўсё роўна буду зараз скончваць. Яны пабудуюць, калі пабудуюць, можа быць, у наступны нават раз гэтую ўсю ланцужок кандыцыянер мы ім паставім, будуць жыць як каралі. Вось. Але гэта пакуль на потым. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Заўтра мы будзем гуляць у Valiant Hearts. Гэта даволі цікавая адвенчура. Вельмі раю яе вам, калі вы прапусціце нават стрым заўтра, то ўсё роўна раю вам паглядзець яе, пагуляць, альбо паглядзець дзе-небудзь у запісе. Вось. Яна даволі цікавая. Але я скажу, што яна ўсё ж такі такая больш інтымная і не на... Ну, тыпу, не на той, каб усе... Лепей, калі вы самі будзеце яе праходзіць, канешне. Вось.
Я її не пройшов, але ўсё роўна раю. Мне вельмі спадабалася тое, што я бачыў, калі пакуль я гуляў. Гляджу, хто у нас чым займаецца. Зелодійскек зараз у Аркс Фаталіс, і больш я нікога не бачу. Я вас до Зелодійскека адпраўлю зараз. Дайце мне момант. Вось. Жадаю вам добрага дня, і мы пабачымся з вами заўтра. До пабачэння.